О, хвастаемся кубачками, у меня найлепш. Ніхера сабе, ты яго набыў недзе? Спецыяльна адразу ж я адчуў, што тэмы хайповыя праз тыдзень такі мне трэба праз тыдзень быў ужо ў мяне, як гэта пачалося все бурліць. Блин, а мне трэба зрабіць беларускі праграмерскі мерч, то гэта старая кружка. Карацей. Мы сёння ўсе разам з кавай пішемся. У меня гарбатка. Ну то добра. Усё яшчэ хочу нагадаць, што апошні раз, калі мы записываліся з IT барадой, ён казаў, што на халеру гуляць у Зельду, калі існуе Genshin Impact і можна гуляць на тэлефоне. І ты яго дагэтуль не спаліў на вогнішчы, малайчынка. Ну так. Але не, ён жа ўсё ж таки набыў сябе Switch, набыў Breath of the Wild першапачаткова, потым яе прайшоў. Там успомины, так видишь флешбэк с минулого, типа стоит Леха, борода, и типа, або ты набываешь Switch, або я тебе спали. Вы такие, ладно, набуду, все. У нас есть такие магічная тэма, что мы примусовываем людей набывать себе свитчи, потому что мне уже несколько наших подписчиков скидывали фотоздымки с свитчами, и я такие, вау, мы все ж таки примусили людей до этого. Як прымусілі, калі ты добра прарэкламуеш прадукт, калі людзі павераць, што гэта сапраўды нешта якаснае, можна набыць. Просто для мяне ўсе гэтыя кансолі плойка, Xbox, Switch, да нядаўнага часу думаю, як PC толькі горш. Вось такое было ўражанне. Пакуль не ўзяў Switch у рукі, там ужо як бы досвед прыйшоў, паказаў, што... Я так скажу, што я ўзяў Switch у рукі у Лёшы, калі Лёха мы з тобой спалі. Было. А мне дзеля ўдзелу падкасту трэба гэта рабіць ці не? Калі прыедзеш у Літву, ты все роўна будзеш заставацца ў мяне, і мы з табой паспім разам. І карацей, мне не спадабалась, Лёха, так што не трэба. Мне не спадабаўся Switch, таму што там былі пікселі, і я пагуляў, можа, паўгадзіны ў Зельду, і такі, Genshin лепш, вы што? У Геншына як мінімум якасць на тэлефоне большая. І пасля гэтага мы запісалі выпуск, дзе я сказаў, што Genshin лепш. Да мяне прыйшлі некалькі маіх сяброў і сказалі, ты нас абразіў, ты не гуляў гэтую гульню, каб казаць такое. Гэта такія сябры, прям, з якіх я даўно ўжо ведаю, такія дзядзькі па 40 гадоў, я думаю, бляха, калі дзядзькі па 40 гадоў нават такое кажуць, трэба, напэўна, паспрабаваць. Аўдыторыя Switch'a, дарэчы, дзядзькі па 40 гадоў. Вось, я пайшоў, набыў, і тут сыграла тое, што мне манітор ёсць, я на маніторы гуляю, у мяне док-станцыя, я гуляю толькі з манітора. Калі б я гуляў са Switch'a, я пару раз спрабаваў, мне вельмі не падабаецца, але з маніторам і з джойстикам просто, асабліва, калі ты ніколі дагэтуль не гуляў у кансолі, у мяне не было кансолей. Тое самае, видиш, я просто гуляў з манітора, таму што не было выбару, я ж яго стрыміў, таму вось адзін з зручных варыянт, гэта вось Монік дадатковы, мне падавалось, што Switch, калі ты яго возьмеш у рукі і на канапу сядзеш, будзеш яшчэ лепей. Не? Не ведаю, не заходзіць увогуле. Адзінага, што я на Switch'у гуляў, гэта Ведьмар. Вось у Ведьмара было нармалёванне, што гуляць. А на Зельду не спадабалася. Я яго праходзіў, дарэчы, калі катаўся ў 2019 годзе да Вільны. Я заўсёды, калі памятаеце, быў пацягнік з Менску да Вільны, ён ішоў 3 гадзіны. І вось я а пятніцы я ехаў у Вільну, і ў панядзельнік я вяртаўся, панядзелак, і я вось толькі па шляху туды і назад я прайшоў цалкам Ведьмара ў партативе, і было неверагодна. І, дарэчы, гэта быў першы раз, калі я да канца прайшоў Ведьмара, таму што я яго заўсёды кідаў, я не ведаю чаму, вось у мяне заўсёды з Ведьмаром так было, што я яго пачынаў, я там даходзіў да крывавага барону, а пасля гэтага кідаў, таму што мне было нецікава. Лёха, асцярожна, зараз у нас будзе просто запіс падкасту пра Ведьмара, тому што я зараз разалью просто. Першы раз праходзіў, замуціў стрыс, а другі раз прайшоў нармальна і замуціў ні з кім просто. І гэта можна насоліць. Калі хвілінка Ведьмара, вось ад хлопца, які ўвогуле не гуляе асабліва у гульні, шмат я ў Ведьмара пагуляў гадзін 35, па сюжэтцы прайшоў крыху. Што цікава, я закінуў, але потым выйшаў 3-й сезон Ведьмара, вось зараз выйшаў. І я яго пачаў глядзець, і я такі, адкуль я ведаю гэта ўсё. І я табе кажу, у мяне змешалася вельмі моцна 3-й Ведьмар з серыялам. І я сижу такі, гляжу серыял, такі, так там не так было. А там Трис не такая была. І я такі, не разумею, можа я забыўся, што было ў першых 2 сезонах, а я просто з Ведьмаром пазнаёміўся праз серыял. І я перагледзеў кароткія агляды на першыя 2 сезоны, толькі пасля гэтага уцяміў, што ў мяне злілася гісторыя гульні і серыяла, і што ў гульні яна была шмат лепшая. Так, вядома. У гульні працяг па кнігам, то бок серыялу ён бы як бы перасэнсаванне цалкам гісторыі, прабачылі, што перабіў. Так, нічога. Пра працягвай, карацей. Давай.
Не, я толькі пра тое, што яны вельмі згвалтавалі сюжэт, які быў у кнігах, і тое, што адбываецца зараз у серыяле, ну там нашы слухачы вельмі ведаюць пра тое, што я цалкам не фанат серыяла Ведзьмара, і я паглядзеў другі сезон, трэці вось просто не збіраюся, мне просто гэта ўсё не цікава, асабліва пасля таго, як яны выпусцілі цалкам другі сезон просто філераў ні пра што, і цалкам не дакрануліся да сюжэту, і ну мне ўвогуле просто гэта не цікава, яны гэта будуць просто размазваць, вось ведаеце, як па хлебе тоненькім слоем, і я не ведаю просто, я разумею, што пану Сапковскаму як заўсёды занеслі грошай, і толькі праз гэтае пан Сапковскі такі добры серыял, як заўсёды. Ён также пра першую гульню Ведзьмара казаў, якая такая сабе, дарэчы. Яна добрая, але там ёсць да чаго, якія дасягненні можна было б зарабіць за гэтай гульню. Маленькі каментар з майго боку. У мяне ёсць знаёмая, якая не чытала кнігі, не гуляла ў гульні, і ёй вельмі падабаецца гісторыя пра Люціка і Радавіда, на прям захапленні чакае наступнага сезону. То бок знайшоў свайго гледача. То бок мы-то просто начыталіся кніжак, нагуляліся ў гульні, таму нам типа фу. А ты хто Мне серыял падабаўся. Мне падабаўся. А адзінае, што мне не падабалася, тое, што там таймлайн вельмі складаны быў, асабліва ў першым сезоне. Я не адразу зразумеў, што гэта некалькі часоў было, а ў другім, трэцім сезоне яны ўвогуле вельмі хутка скачуць праз серыю. Ад серыі да серыі праходзіць шмат часу. Вось гэта з кропкі гледжання серыяла не падабалася. А так, ну норм. Але пасля праходжэння гульні я зразумеў, што ўсё ж такі гісторыю ж моцна змянілі, і ў серыяле она не такая добрая, як у гульні. Ну, яны там даволі шмат дадалі, і я вось не разумею... Сам Ведзьмар не такі. Сам Ведзьмар ён не такі. Вось гэты дысананс, ён прысутнічае нават пасля 30 гадзін гульні. Ён таксама не такі. Разумееш, калі ты чытаў кнігі, то па кнігам Геральт больш падобны да ўтопца, чым утопец, а тут некага зрабілі матча такога, так што... Так, ну што, усім прывітанне, першы гікаўскі. Мы сёння сабраліся такой незвычайнай кампаніяй, каб абмеркаваць тое, што мы павінны былі абмеркаваць ўжо шмат часу, таму што мы адзіныя, хто не пайшоў лавіць хайп па Зельдзе, не пайшоў рабіць на яе агляды, казаць пра тое, што гэта DLC за $70 і так далее, і так далее. Таму сёння са мной людзі, якія прайшлі Зельду, якія нагулялі па некалькі сотняў гадзін. Лёха, вось, мяне гэта здзіўляе. Я кожны раз беру свіч у рукі і бачу, што ён дасціг гуляю ў Зельду кожны дзень. Учора разам гулялі, я бачу. Так. Вось. І пагэтуль давайте абмяркуем, што адбылося, ці гульня года, ці не, ці DLC за $70, ці нічога не змянілася з часу Breath of the Wild, і давайте падыдзем да гэтага вельмі не абстрактна, а па рэчах, па тэмах. Я нагадкі просто адчыняю, гляджу, што... Я таксама, я запаўняю цішыню, потому што лепей нешта булбатнуць, ты потым выражаш, ці што, там уже... Слухай, скажем шчыра, Лёха сказаў, што мы прайшлі Зельду, мы не прайшлі Зельду, я ввогуле не з тых, хто праходзіць, а вось ты я прайшоў. Ну, па сюжэту фіналку бачыў, то бок, насамрэч прайшоў, што маецца на увазе прайшоў? Ты прайшоў, ты вывучыў увесь свет, прайшоўся квесты, ты просто... Сюжэтка, напэўна. Сюжэтку я прайшоў, так, таму што была такая мэта. Караці кажучы, Nintendo Switch. Добры чалавек, Яўген, неяк сказаў, хочаш, вось, у меня ёсць Switch, можаш пагуляць у Зельду. Такі думаю, шмат чуў пра гэтую гульню, дай-ка паспрабую. Я, канечне, баяўся спачатку, што праз тое, што ёсць чыста PC-геймер, будзе цяжка, таму што, там жа джойстікі гэтыя, як гэта цэліцца, страляць, всё такое. І пачатак быў крышачку балючы, але потым, як я распрабаваў гэтыя джойстікі, які на ўсё адчуваюць, якія там гіраскопы ёсць, і гульня пайшла. Я раскрылася. Там вось ёсць такое слово, называецца імерсіўнасць. Гэта калі ты пагружаешся ў гульню, і ты вось нібыта як кніжкай зачытваешся, толькі так ты гульнёй заігрываешся. І вось Зельды такое ёсць. То бок я вось пачынаю гуляць, і я нібыта вось знікаю. Мне крышачку сапсавала ўражанне то, што я стрыміў, то бок я яшчэ з людзьмі там адрываўся, каментары чытаў, размаўляў. А калі праходзіў адзін, просто цудоўна. І, караці кажучы, уражанне было першае, вось, што нейкая маленечкая штучка, яна, калі хто не уяўляе, Switch, гэта вось планшет, ён як планшет нейкі,
нават міні-экран, джойстик, это вот такая кампактная штука, і туды засунули цэлы свет, адкрыты, вялізны, гэта мяне вельмі прыемна ўразіла. І не буду расцягваць. О, во, дзякую, што... Калі хто глядзіць нас у відэа, вось. Ты сабе нейкія модныя джойконы набыў, гляджу, што гэта не базава. Я набываў сабе у стылістыцы Сплатуна, ёсць такая гульня, дарэчы, якая мне вельмі спадабалася. Я вельмі хацеў у стылістыцы Зельды набыць, але ў нас у Катовіцах не было. Зразумела. Ну, карацей кажучы, вось гэта быў мой першы экспірыенс з партатыўнай кансолю, не з PC-геймінгам, і вельмі прыемнае ўражанне. Вось аб'ектыўна, ну, як суб'ектыўна для мяне гэта было цудоўна. І я хочу даць слова Лёхе, каб весь эфір не збіваць. Давай, накинь на вентилятор. Слухай, для мяне, я Switch набыў у 2017 годзе, каб ты разумеў. Я его набыў на старце адразу, тому што я даволі вялікі фанат гулін Зельда, а Breath of the Wild выходзіла на старце кансоль. І для мяне было вельмі важна, каб я спачатку просто пачаў гуляць. Ну, то тое ж самае, як і Tears of the Kingdom, я набыў сабе версію, нам просто ў Літву не завезлі ў Вільнюс картрыджы, і я набываў сабе электронную версію. Вось. І для мяне таксама было вельмі важна пачаць гуляць у першы дзень. І я памятаю свае адчуванні, калі я пачаў гуляць у Breath of the Wild, таму што я ехаў у маршрутцы у Магілёў з Менску, і у мяне было адчуванне, што я нават гуляю ў лепшую гульню ў сваім жыцці. Таму што я на той момант я такога ніколі не бачу. Таму што вось калі ты выходзіш з гэтага першага плато, там першыя 3 гадзіны, мабыць, геймплея, калі сканчаецца вось гэты туторыял, ты выходзіш у адчынены свет, і ты адчуваеш тое, што ён жыве, па-першае, без цябе, а па-другое, усе выпадкі, якія там здараюцца, гэта вось настолькі натуральна, жывое і не заскрыптованае, што гэта, дарэчы, тое, што вельмі прапагавалі ў Tears of the Kingdom, таму што тыя сітуацыі, якія адбываліся ў мяне ў Tears of the Kingdom, ніколі не адбываліся ў мяне ў Breath of the Wild. І калі я пачаў вось зараз праходзіць, ну і плюс яны ж дадалі яшчэ і Лёхі, падземны сусвет, яны дадалі гэтыя астравы, і у спалучэнні ўсяго гэтага я атрымліваю тую гульню, вось, якую, як мне здаецца, я заўсёды хацеў. Таму што не сказаць, што я вялікі там аматар РПГ гульні, ці там, ну вот я шмат гуляў у РПГ гульні, і у старыя РПГ гульні, напрыклад, там ты Age Windale, ці Neverwinter Nights, у новыя РПГ гульні, як там, напрыклад, ты Age Skyrim. Але вось асабліва тое, што мне дала Зельда, мне ніколі нічога, ніякая гульня не дала. Я магу лыжачку накінуць гэтага нечага карычневага. Глядзі, я калі толькі пачынаў гуляць, што ў першую батву, што ў Tears of the Kingdom, было такое ўяўленне, што гэта 100-100. І не магу не згадаць без жартаў паважанага мной Рудзі, он, памятаеш, казаў, типа, ну не можа гульня мець 10/10, гэта просто немагчыма. У мяне першае ўражанне былі, што гэта сапраўды 10/10, але потым, вось ты казаў, што няма заскрыптованасці, было па аднаму моманту непрыемнаму у батве і у Tears of the Kingdom, калі я вельмі балюча адчуў скрипт. Вось прям было непрыемна. Нават памятаю, магу пісаць. У батве гэта было, памятаеш, там была місія, трэба было па стэлсу прайсці. Прабачце, а мы спойлер пакідаем, так? Не, давай, ты добра, што зрабіць увагу, я пішу тады без спойлераў, каб было без сюжэту. Ладно, у батве, значит, было такой момант, дзе трэба было там недзе вось знізу прайсці, выйсці да пэўнага боса і зімбіцца. У мяне была адзнака на мапе. Я іду да гэтай адзнакі, я ўсё зверху аблазіў, і я, нічога не адбывалася. Потым мне падказалі, типа, молоток, залезь-ка ў Лёхі, там праз іх ёсць выхад. Я праз Лёхі прайшоў, выйшаў у тое самае месца, дзе я быў, і там з'явіўся гэты босс. То бок я прыйшоў зверху, яго не было, залез знізу, ён з'явіўся. І я адчуў гэты скрипт, мне стала балюча, і я скінуў знаку з 100-100 на 97-100. То бок вось просто, як так, ё-маё, так все шыкоўна, все вось так бесшоўна адчуваецца. І у Tears of the Kingdom была падобная сітуацыя. Я там шукаў аднаго персонажа, белага пухнатага, не спойлер. Таксама была адзнака на мапе прыблізна. Я там все горы аблазіў, быў у патрэбным месцы 2 разы, я яго там не знайшоў, потым я вярнуўся назад у вёску, ішоў з усімі размаўляў, і пасля пэўнай размове ён з'явіўся ў тым месцы, дзе я быў 2 разы. І, я зноў адчуў гэты скрипт, і мне зноў стала вельмі балюча. То бок, все ж такі гульня шыкоўная, безумоўна, но пэўная заскрыптованасць, якая ламае імерсіўнасць, вось я 2 разы спаткнуся на кожнай частцы. Все ж такі лыжачка вось гэтага непрыемнага была. Ну так, яно прысутнічае, таксама я больш за ўсё гэта адчуваю на асноўнай сюжэтнай лініі.
Таму что там заскрыптоўнасць яна прям бачна, ты не можаш пайсці зрабіць, ты не можаш адразу пайсці галоўнага боса закіляць. Можаш. Не можаш. Без Здаецца, у кожнай праблем. зельдзе можна было. У кожнай зельдзе гэта ж фішка. Ты просто павінен скончыць туторыял, атрымаць твои здольнасці, і пасля гэтага... Я якраз таки про тое, што там ёсць туторыал, ну, типу, окей, з босам так, там же ёсць спідранеры, якія праходзяць, але ўсё ж таки ёсць місіі, якія ты не можаш прайсці, пакуль пэўныя умовы не наступілі, і гэтыя умовы трэба самому дабіцца. Ты з гэтым сутыкаешся, вось калі я правільна памятаю... Не, неправильно памятаю, з чымсьці я ў Tears of the Kingdom такім сутыкнуўся. Там мне прям пісала гульня, што прабач, але ты пока не можаш гэта зрабіць, таму што час не надышоў. Нават не час не надышоў, умовы не насталі, таму што там, напрыклад, зараз мобы у нас у Тірсе, яны з'яўляюцца, калі ты пракачваешся некаторыя. Так, спачатку няма моцных мобаў, каб пракачвацца. Гэта не заскрыптоўнасць, гэта нарм. Ты развіваешся, і мір сусвет таксама развіваецца. Але вось гэтыя маленькія місіі, дзе трэба пэўна з кемсьці пагаварыць, каб яе зрабіць, і ты ўжо прыбег да таго месца, дзе ўжо вось ты ведаеш, гэта трэба будзе рабіць гэтую місію, а не можаш, таму што там нейкі чалавек застаўся. Яно было ў батве і тут. І наконт заскрыптоўнасці мне як фізіку крыху не падабаецца тое, што там няма прывязкі да часу. Драконы, яны лётаюць не па днях, а па гульнёвым часе, які зашыты ўнутры. І то бок, калі ты там каля кастра пасядзеў один раз скіпануў, другі раз скіпануў, тебе дракон не з'явіцца хутчэй. Ці там не аднавіцца нейкі ресурс, там, я не ведаю, ежу можаш купіць, набыць бескаштоўна, спойлер, невялічкі. Вось такія абілкі, яны не аднаўляюцца з цягам рэальнага часу, які ты адчуваеш у гульні. Яно зразумела, таму што гэта каб не чыцерылі людзі, так, каб просто там не набівалі сабе шмат ежы, шмат драконіх усялякіх гэтых чешуек, так, але ўсё ж таки яно, ну, ты пачынаеш разумець, што гульня крыху цябе накіроўвае, то бок гэта не тое, каб 100% адчыніны сусвет, але гэта дакладна самы адчыніны сусвет, які напэўна існуе зараз у гульнях. Так, лепей нічога не бачу. Так, гэта сапраўды вось цудоўная штука, але есть пэўныя моманты. І так, перадаю прывітанне Рудзі, якога без жартаў паважаю. Гульня сапраўды не 100 100, 97 100. Вось так я скажу. 0 падкастаў без узгадывання Рудзі. Ну, чаму добрага чалавека не ўзгадаць? Ну так. Мне вельмі спадабалася тое, што змянілі мапу. Вядома, што яны б змянілі мапу Хайрула пасля батвы і так далее, але вось потому что змянілася, я вельмі адчуваю, што прайшло некалькі год, таму што там невялічкі спойлер сюжэту. Гульня пачынаецца праз некалькі год пасля таго, як мы вызвалілі Зельду Breath of the Wild, і Зельда займалася вывучэннем далей Хайрула, яна вывучала, спрабавала знайсці ўспаміны расы Зана і так далее, і так далее. Вось, і мне вельмі спадабалася тое, што, па-першае, вельмі прапампаваліся гарады месяца. Напрыклад, калі мы прыходзім там у ті же Какарыка, там Какарыка кіруе ўжо новае пакаленне людзей, то бок там нейкая маладая дзяўчынка з месца старой, якая... Я хацеў сказаць, што там некалькі дзесяцігоддзяў нават прайшло, таму што дзеці павырасталі. Так, і гэта... Ну, мне падалася, што так. Напрыклад, Пура з маленькай дзяўчынкі ўжо ператварылася. Пура просто нахімічыла з сабой. Я думаю, яна могла там просто нешта намешаць, і все, на наступны дзень. Ой, а вы ведаеце, колькі з'явілася порно з Пурай? Ой, я не шукаў, я ведаю чаму. Таму што калі я першы раз убачыў яе ў Tears of the Kingdom, такі, нішто сабе якая... там вось это вось. Не, там акрамя Пуры яшчэ некалькі персонажаў таксама выраслі. Там я зараз не ўзгадаю вельмі добра, дрэнна памятаю, але там былі нават тыя нашчадкі тых людзей, з якімі ты змагаўся ў батве. Напрыклад, у гарадах, якія ты высвабаджаў, таксама невялічкі спойлер. Там, калі ты ўзгадаеш, не ва ўсіх гарадах былі тыя ж героі, з якімі ты змагаўся ў папярэдняй частцы. Так. І нават у адным з гарадоў быў нашчадак. Я зараз не буду казаць, у якім, але ўсё ж такі. Ведаеце што, я ўсё ж такі думаю, што там не десятигоддзі прашлі. Я ацэньваю па ўзросту нашых асноўных памагатых з першай часткі ў другой. Там амаль усе, акрамя аднаго, перашлі ў другую частку памагаты, вось там 4 здольнасці, ўсё такое. І толькі адзін не перайшоў, па якому я ацэньваю возраст. Памятаеце, такі быў Птушкін. Ён там у Tears of the
так у батве ён быў А. маленечкі, а тут он был крыху падросшы. Мне здаецца, там максимум 5 тут гадоў ён уже прайшло. Ну, то есть, 15 гадоў ему там было ці 16. ну, І не толькі ён, у Камнеградзе таксама, калі ты ўзгадаеш, Юнопу ён, здаецца, І- не змяніўся. Ён такі ж самы застаўся, не? ён у батве быў маленькі, Юнопу не? не, ён здаровы быў. Нормальны быў ён. Не, там просто сама по себе раса такая, что яны вельмі Ну, здаровыя. окей. Ну, я б не сказал, что 10-годие. Вось, як по мне, просто асабіста маё адчуванне таго, як тыя птушкі змяніліся, ну там можа 5 гадоў максимум. Ну, это так просто по занудству. Ну, калі ўлічваеш, што Просто- птушкі хутка растуць. Раса рыта можа расці па-іншаму, так же, як і раса зора. Ну тады мы не можем вызначыць час просто. То всё. бок, окей, окей. Тады мы не можем дакладна вызначыць час. Просто мы не давайте глядзець так, мы не падрыхтаваліся, просто трэба было просто На гэтым мы заканчиваем подкаст. Все. Не, ну сэнс жа ў тым, што адчуваецца як натуральны працяг той гісторыі, з якой ты ўжо знаёмы. І гэта не такі працяг, што 100 гадоў прайшло, гэта вось крышачку часу прайшло, нешта змянілася. Там же была мэта І- паўтарыць поспех у гульні папярэдні, таму навошта нешта кардынальна мяняць. Застылі ты самыя персонажы, іх просто палепшылі. Прабач, Лёха перабіў, працягвай. Мне здаецца, слухай, што не тое, што яны хацелі вось там дасягнуць тых жа паказнікоў, якія былі там у Breath of the Wild. Мне здаецца, што яны спачатку хацелі рабіць Tears of the Kingdom, але яны адмовіліся ад некаторых рэчэй, там, напрыклад, як будаўніцтва, таму што гэта было вельмі складана. Таму што калі паглядзець у суме, вось яны распрацоўвалі 6 год Breath of the Wild, а пасля 6 год распрацоўвалі Tears of the Kingdom. То бок у іх ушло 12 год на тое, каб распрацаваць вось гэты сусвет у тым выглядзе, які існуе зараз. І, мабыць, вось гэтая гульня Мары, якую яны пачалі будаваць яшчэ там у 2012 атрымліваецца годзе, яна толькі ў 2023 пачала існаваць. Таму мне здаецца, што Tears of the Kingdom гэта больш, гэта Breath of the Wild у тым выглядзе, у якім яна была павінна быць першапачаткова. Ведаеш, мы зачапілі ведьмара ў самому пачатку, вось як гэта пачу я. Памятаеш другого ведьмара? Вось ён як бы не ідэальны. Гэта была некая спроба нешта зрабіць, але на яго аснове зрабілі трэцяга, які быў шыкоўны. Мне здаецца, тут нешта падобнае атрымалася. Яны таксама ўзялі вось добрую гульню, нармальная гульня, і на яе аснову зрабілі яшчэ лепей. А вот адкажыце мне, з ведьмаром адбылось б так, што калі б выйшаў ведьмар 3, вы не гулялі по другі, то вы бы другі больш і не гулялі пасля 3. О, не, у меня была іншая сітуацыя. У меня там так атрымалася, што быў дауншыфтинг на год. Я пачаўся дауншыфтинг, я прайшоў першага, другога, трэцяга. Я хацеў гэтую всю серыю адчуць, таму я адразу 3 часткі прайшоў. І мне здаецца, што першая частка лепшая за другую. Але другая частка Па сюжэту ці агульна ўражанне, там такая атмасфера, музыка. Не гледзячы на то, што там графіка старая, вось яна не адчуваецца вось такой вось добрай. Але другая частка, якая горшая за першую, дала пачатак 3. Ну я просто вось я да чаго запытаўся да таго, што па маіх уражаннях, калі б я адразу пагуляў Tears of the Kingdom, у мяне б не было жадання гуляць у батву. Нават калі б я пачаў батву гуляць, я б падумаў, што гэта нейкае папярэдняе пакаленне, і можа быць гуляў бы толькі дзеля сюжэту, які ў батве насамрэч не такі добры, як ёсць такая мэта. Мне такой эксперыенс быў, ведаеш, чым з Assassin's Creed. Мне падарыў брат на дзень нараджэння другую частку, я прайшоў, я быў у захапленні, і потым дзеля сюжэта я прайшоў першую частку. І так вось сюжэт окей, спадабалася, но гуляць было так. Таму, канешне, калі студыя працуе, калі на нешта удасканальваць свой прадукт, гэта лягічна, што вось пасля вельмі смачнага торціка на фінале папярэднюю версію будзе есць не вельмі смачна. Гэта норма. Але ўсё ж такі ў Д'яблу, другую, трэцюю пакуль што шмат хто гуляе, нягледзячы на тое, што ўжо 4-я ёсць. Слухай, другая Д'ябла гэта класіка, і з гэтым нічога не зрабіць. Гэта тэйк, Лёха, ў ты бок, што ўсё ж такі Tears of the Kingdom гэта моцны здаравенны DLC. Здраднік! Доставайте палки, паліць будзем і біць. Давайте, ось чаму гэта не DLC? Слухай, насамрэч, это добры аргумент. Я не ведаю, я не веру ў тое, што гэта вось такі... Давайте тады вызначым, з якога памеру пачынаецца, вось, сканчаецца DLC і пачынаецца іншая гульня. Вось, наколькі вялікім павінен быць DLC, каб гэта ўжо лічылась іншай гульнёй. Я лічу тут не пра памер. Там трэці ведьмар, гэта DLC для другого ведьмара? Не.
Дакладна не. Тады чаму Tears of the Kingdom гэта не DLC, гэта DLC для Breath of the Wild? Пытанне ў тым, які адсотак перайшоў з папярэдняй частку наступную, таму што з другога ведьмара ў трэцяга, ну там можа перайшлі нейкія вось больш канцэптуальныя рэчы, а вось ты калі гуляеш у Tears of the Kingdom, ты бачыш шмат чаго з папярэдняй часткі, то бок там такі Ты бачыш толькі мапу, ты бачыш мадэлькі і так Усё далее. перайшло. Што не перайшло? Усё перайшло, Лёх. Цалкам змяніліся ўсе механікі, цалкам змяніўся геймплей, дадаўся іншы свет, дадалася... Так, я тут табе адразу скажу, механікі не змяніліся, акрамя там некаторых, якія павінны былі змяніцца ў DLC. Дадаліся новыя механікі. Давай глядзець. Сюжэт на палову не змяніўся, ён амаль што такі ж, як у першым, як у батве. Ну, шчыра кажучы, ты у батве 4 горады, 4 магутнасці сваіх атрымліваў сілы. Тут прыкладна тое ж самае. Дарэчы, мяне гэта крыху расчаравала, таму што я такі, не маглі нешта другое придумаць. Ты не гуляў у гульні BioWare, напрыклад? Я ўвогуле ў гульні не гуляў. Ты не гуляў у гульні BioWare, дзе быў, Neverwinter Nights, Dragon Age і Mass Effect, дзе цалкам, калі так глядзець, у іх адна крыніца сюжэту. Я да таго, што калі ты паглядзіш пасля Tears of the Kingdom на Breath of the Wild, ты не ўбачыш нічога новага, акрамя матацыклу. Ты не ўбачыш нічога новага. Не, так матацыклы ты можаш сам будаваць. Ну, можаш, так. Табе просто не трэба праходзіць. Ну, і з гэтага боку, вось, як і сказаў Малаток, што ўсё перайшло, амаль што ўсё перайшло. Нешта выправілі, але астатняе ўсё перайшло, яно ёсць у Tears of the Kingdom. З гэтага кропкі глядзі, окей, гэта не DLC, але гэта вось тая Zelda Breath of the Wild, якой яна павінна была быць, напэўна. Так, вось гэта мне больш за ўсё падабаецца, таму што гэта недзе in the middle знаходзіцца, ведаеш, пасярэдзіне таго, што гэта вельмі прапампованая гульня, якая яна павінна была быць спачатку. Вось мне гэта падабаецца. Але я не зусім згодны з тым тэйкам, што я бы не стаў гуляць у Breath of the Wild, калі б я гуляў Tears of the Kingdom, таму што Breath of the Wild маюць іншы зусім вайб. Таму што Breath of the Wild, вось у назве ўсё сказана, гэта пра дзікую прыроду, пра тое, што ты адчуваеш мір, які ўжо загінуў, пра тое, што гэта вось ведаеце, у мяне, калі я гуляў у Breath of the Wild, я на той момант вельмі доўга думаў пра што ж мне гэта нагадвае, і я падумаў пра Чэрнобыль. Таму што вось Чэрнобыль гэта горад, які цалкам захапіла прырода. Ну вось, калі мы паглядзім на Прыпяць, то вось Прыпяць з таго моманту, як з яго з'ехалі людзі, і там нікога не засталася, яго цалкам захапілі дрэвы. І вось, калі ты гуляеш у Breath of the Wild, ты адчуваеш вось гэты вайб, таму што калі ты гуляеш у Tears of the Kingdom, ты ўжо бачыш больш жывы мір. Ты бачыш пра тое, што гарады выраслі, у цябе з'явіліся іншыя нейкія магчымасці ў гэтых гарадах. Там, напрыклад, тая вёска, якую ты будаваў новая вёска, якую ты будаваў у Breath of the Wild, і яна ўжо прапампавалася, і гэта ўжо не вёска, гэта больш горад. І ты ўжо бачыш, што ты там, напрыклад, можаш сабе пастроіць там вялікую хібару, дзе ты можаш жыць. Ну, зразумела, па вайбам яно рознае, але гэта сюжэткай проста размяжоўваецца, насамрэч. Не, гэта размяжоўваецца якраз тым, як адчуваецца геймплей, таму што ты, вось, гэты такі хацеў сказаць далей, але у Tears of the Kingdom вельмі прапампавалі гук. Таму што калі я не ведаю, як у вас, не цікава, як гэта было у вас пасля Breath of the Wild, вы абодва прайшлі Breath of the Wild, і калі я надзеў навушнікі і пачаў гуляць у Tears of the Kingdom, мяне вельмі здзівіла, што на кожны крок Лінк гучыць па-рознаму, калі на ім ужо ёсць адзенне, і калі ў яго ёсць розныя рэчы ў інвентары. Таму што яны дадалі, там, напрыклад, калі ў цябе там з'яўляецца нейкае шкло ў інвентары, вы прыслухайцеся, у вас з'яўляецца звон шкла, калі ён ходзіць. Яны вельмі прапампавалі анімацыі, яны вельмі прапампавалі. Гэта тычыцца Мікі Маусінг, і гэта ўвогуле тэма, якая прыйшла да нас з анімацыі. То бок, калі мы паглядзім на раннія прыклады анімацыі Disney, вы убачыце тое, што кожны рух, кожны крок, кожная рэч, якую робіць галоўны персанаж, яна неяк падзвучваецца. І гэта перацякло ў Зельду.
І гэта вельмі цікава, таму што, напрыклад, вось там як музыка, калі там музыка ў гэта грае, ён адразу заўважыць, што асноўная тэма вельмі добра, усе гукі амбіента, яны вельмі добра лажацца ў асноўную тэму гульні. І няма такога, што нешта выкліківае нейкі дысананс. То бок яны запарыліся, і аўдыоінжынеры, якія распрацоўвалі гукі, яны падумалі пра тое, што цікава, а як вось, напрыклад, вось у нас ёсць гук звона шкла, і яно мае сваю ноту. Чаму бы гэта нота не дысанировала з асноўной музыкай? Мне падаецца, ты як просто чалавек, які з гукам працуе, адзін гэта пачуў. Так, і гэта, ведаеш што? Ну, гэта вельмі неверагодна, таму што яны вельмі моцна запарыліся над гэтым, таму што вось вам вы на гэтага не заўважаеце, але вось знайшоўся адзін чалавек, для якога яны гэта зрабілі. То бок, вось я памятаю такую ж рэч у Breath of the Wild, калі я пачаў гуляць, мне у маршрутцы паклікаў кіраўнік, і мне трэба было аддаць грошы. І я ў гэты момант ішоў па нейкім мосце у Батве і стаў на краю моста. Вось. І калі я вярнуўся ад кіраўніка і перадаў яму грошы, да мяне падышоў месны жыхар, і ён мне казаў, калі ласка, не прыгай з моста, усё будзе добра. Ён сказаў Лінку. Вось. І калі здарыўся такой выпадак, што гулец затрымаецца на гэтым мосту, спрацуе вось гэта, я не ведаю, скрыпт гэта ці не скрыпт, што там з'явіцца гэты мясцовы жыхар, і ён падайдзе да Лінка і папросіць яго не прыгаць з моста, і што ўсё будзе добра. А мы памятаем, што Японія гэта краіна з адным з самых высокіх адсотак самагубств, якія існуюць у свеце. І вось цікава, што яны заставілі вось такую, дарэчы, мілую пасхалку пра тое, што ўсё можа быць добра і не трэба прыгаць моста ў воду. Дарэчы, вяртаючыся да тэмы гука, я заўважу толькі адну змену па гуку. Ведаеш якую? Калі Лінк ежу гатаваў, у першай частцы ў Батве быў цудоўны гук, а я потым заўважыў, што ў другой частцы ён часам цудоўны, а часам мне думаю, накінулі яшчэ варыянтаў, навошта? Калі ў цябе там вельмі прыкольна гэта зроблена, прышпільна, у тым плане, што чым лепш у цябе атрымліваецца ежа, тым лепш гук ты чуеш. Я думаю, там такі ў фінале, калі нейкі бонус, тады там нейкая фіналачка мелодыя добрая ці не? Прямо ў працэсе? Так, гэта вельмі прыкольна. І, дарэчы, гэта, як я заўважыў, мне здаецца, што гэтую гісторыю яны падглядзелі ў Super Mario Odyssey. Я не ведаю, ці гулялі вы ў Super Mario Odyssey, а калі што, я вам вельмі раю, таму што гэта, здаецца, адзін з найлепшых платформераў, які існуюць не толькі на свічах, а ўвогуле. Таму што я, напрыклад, не моцна гуляю ў платформеры, яны мне не моцна падабаюцца, але калі я пачаў гуляць у Super Mario Odyssey, такі я разумею, пра што людзі закаханы ў платформеры. Таму што вось такімі яны павінны быць. І там таксама выкарыстоўваецца гэты Мікі Маусінг і баунсінг, і вельмі цікава, што, напрыклад, там можна змяніць галоўную тэму гульні. То бок там есть нешта на кшталт плееру, і ты можаш включыць сваю музыку. Не сваю музыку, там даволі шмат музык на твой выбор. І калі ты включаеш гэту музыку, усе гукі гульні падстрайваюцца пад гэтую музыку. То бок адразу ён пачынае, вось там, гук прыжка, напрыклад. Ён прыгае ў іншым тоне, каб гэта ўсё попадала ў музыку і не дысанірвала. Мне здаецца, што вось яны паглядзелі на гэтую рэч, і яны такія, крута, гэта вельмі дадасць імерсіўнасці ў нашу гульню, таму што у Tears of the Kingdom стала крыху менш амбіенту, таму што мір стаў больш жывы, і ты больш чуеш музыкі, нібыта чым ты чуеш нейкае паветра, ці як там шелестаюцца лісця у лясах, вось калі вы гулялі. І мне вось у гэтым плане самае моцнае, што яны прапампавалі, як па мне, з тэхнічнай часткі, гэта гук на другом месцы анімацыі. Карацей, атрымліваецца, што Tears of the Kingdom гэта працяг гульні, такі добры, самастойны. У Breath of the Wild ёсць за што як любіць і ва што гуляць, але ўсё ж такі, калі вы абіраеце зараз во што пагуляць, то хутчэй за ўсё пачынайце з Tears of the Kingdom адразу. Не, ні ў якім разе. Спачатку Ботва, каб атрымаць асалоду, а потым Tears of the Kingdom атрымаць асалоду. Бо калі ты атрымаеш асалоду да апошняй часткі, то першы ўжо можа не зайсці. Што цікава, я сябрам кажу пачынаць з Tears of the Kingdom, але ўсё ж такі сам адчуваю, што за кошт таго, што я прайшоў Батву першую, Батву,
звычайную, я разумею гісторыю і ад гэтага атрымліваю шмат ностальгічныя асалоды у самой ўжо ў Tears of the Kingdom, калі я ведаю гэтых персонажаў, калі я ведаю, што было, і гэта, канешне, прыносіць асалоду ж такую добрую. І гэта вельмі добра працуе на імерсіўнасць, калі ты бачыш нейкія месцы, якія ты ўжо бачыў на мапе, там, напрыклад, там тая ж вёска Какарыка, якая ты вось ідзеш, і ты памятаеш, што тебе ўжо ёсць успаміны адтуль, так? Так, і ты памятаеш, што там... Ой, прабачце. Там была такая тэма, што Какарыка — гэта вёска моды. І там заўсёды прадавалася лепшае адзенне, вы маглі набыць лепшую адзежу. Пафарбаваць можна было. Так. І там, гэта не тое, каб спойлер, там просто дызайнеры, якія выраблялі гэтую адзежу, яны захацелі у Tears of the Kingdom захапіць уладу. Так, прыйсці да ўлады ў гэтай вёсцы. І гэта вельмі цікава, таму што з адной крамы з адзеннем, маленечкай, якая была спачатку, дзе быў там адзін чалавек і прадаваўся один сет, там вельмі шмат усяго з'явілася, і ты такі, вау, яны не забылі пра тое, што яны просто мімаходам у Breath of the Wild сказалі пра тое, што гэта сталіца моды, а зараз з гэтага вырасла яшчэ больш імерсіўнасці, і з гэтага з'явіўся цалкам паўнавартасны сюжэт. То бок адназначна за сюжэт батву трэба праходзіць. Першы. Так, вядома. Не за сюжэт, я думаю, тому што ты калі пройдзеш слёзы, тебе ў батва будзе нецікава, мы ж казалі ў пачатку. А яна ж варта этого, ты можаш кайфануць ад батвы, а потым ад слёз. А калі наадварот не трымаецца ў іншым. А я вось тут не згаджуся. Мне падаецца, што калі ты будзеш іграць у батву пасля Tears of the Kingdom, то ты будзеш адчуваць асалоду ад таго, што ты больш дасканала пачынаеш разумець, што было ў Tears of the Kingdom. Табе будзе не хапаць фішак свабоды, руху, все такое. Так. Ты будзеш праз геймплей будзеш адчуваць нейкі дыскамфорт. Як я кажу, вось маю досвід з Assassin's Creed. Я прашу другую частку, потым першую. І як бы яны абедзве добрыя, но лепей праходзіць ўсё ж такі ў правільным кірунку іх. Ад першай да другой. Дарэчы, наконт усіх гэтых новых механік, усяго астатняга, ці адчулі вы, што ў Tears of the Kingdom стала менш інтэлектуальных, нават не інтэлектуальных, менш складаных задач. Мне падалося, што шрайны сталі значна прасцейшыя. Можа быць з-за таго, што больш проста інструменты ў механік, каб іх праходзіць. А ты замерыў лентачкай аб'ём сваёй галавы? Можа, она вырасла ў тебе за гэты час? Окей, са шрайнамі гэта можа складана заўважыць, але вось, напрыклад, у батве ў нас быў квест, дзе трэба было па фотаздымках знаходзіць месцы. Тут у нас ёсць падобны квест, не буду казаць, што за ён, але ў гэтай частцы ён значна прасцейшы. Ён робіцца вось так, проста вельмі, там, карацей, вы ведаеце, як ён праходзіць. А ў батве трэба было хадзіць, шукаць, вывучаць мір. І вось я гэта заўважу, што ў батве мне было складаней, і ў батве нават часам захадзіў у інтэрнэт і глядзеў, як выконваць нейкія квесты. Ці патрэбна гэтая складанасць? То бок табе трэба знайсці нейкае месца. Навошта на гэта... А я вось пра то і кажу, што яе няма, і гэтым Tears of the Kingdom шмат больш прыемна. Ну, ведаеш, яе няма там, дзе на не трэба. Шрайны ўсё ж такі там былі такія, над якімі я мог гадзінку потупіць. Так што... Не, я не кажу, што яны ўвогуле там нейкія простыя і не цікавыя. Яны цікавыя, але там няма такіх, ведаеш, место, дзе ты просто ў стенку упяліўся і ўсё, і тыдзень не можаш прайсці. Гэта ж наадварот плюс. Яны спрасцілі там, дзе можна было спрасціць, і гэта пайшло гульні на карысць. Так што ніякіх, як бы, так, некаторыя моманты сталі прасцейшыя, і гэта не кепска. Папрацавалі на палотамі зрабілі. Я просто вось гэта бачу крыху з іншага кропкі зору, таму што калі мы кажам, вось, напрыклад, пра гэты квест у Breath of the Wild, дзе ты павінен быў шукаць месцы па фотаздымках, просто так геймдызайнеры яны цябе прымушалі вывучаць свет. То бок ты ўжо быў павінен, там, напрыклад, ты ідзеш каля гары Вайнеру, і ты памятаеш, што ты бачыў нейкі такі фотаздымак, ты лезеш у камень Шыіка, глядзіш і пытаешся зразумець, ці ёсць гэтае месца побач з табой, каб пайсці і забраць гэтую ўспаміну. Я згодны, што яны вельмі спрасцілі гэты квест, але я разумею, навошта яны яго зарабілі, таму што свет цалкам імерсіўны, і гэта яшчэ адна механіка, якая цябе прымушае гэты свет вывучаць. Я вось не памятаю, у Breath of the Wild гэты же квест, ён не шмат на што ўплываў. Не, Tears of the Kingdom ён ўплывае вельмі моцна. І там гэта сюжэтная частка, якая цябе... Сюжэтная, так, але не механічная. Ну, у сэнсе, новыя механікі не з'яўляюцца пасля праходжання гэтага квесту ў Breath of the Wild.
а тут же ён з'яўляецца канкрэтна з'яўляецца, не будзем Так. спойлерыць, але ўсё А ж мне такі. здавалася, Можа, што ты там, ну, перед самым канцом гульні ты атрымаеш усё, што трэба, нават калі ты не наведаў пэўнае месца. Я памыляюся, не? Не, ты памыляешься. Таму што калі ты не наведаеш усе месцы, ты просто не даведаешся, што адбывалася паміж Лінкам і Зельдай і чаму Зельда так пакутавала. Дарэчы, ці што існуе на нашым патрыёне першага гікаўскага вельмі цудоўны падкаст першы наратыўны і першы выпуск пра легенду Зельды, і там можна даведацца ўвесь цалкам сюжэт, што адбывалася у Breath of the Wild да пачатку гульні. То бок тое, што вось вы павінны былі вывучаць і шукаць, што было складана для некаторых гульцоў. Карацей, там гэта філер быў. Гэта была філер гісторыя. Не, відаш, Яна- я глядзеў праходжанне гэтых спідранераў, і здаецца, што спідранеры у канцы, вось што маё, ну, мая фінальная бойка, і спідранераў, там ўсё ж такі Лінк атрымае ўсё, што трэба, каб зрабіць ўсё, што трэба, без спойлераў. Ага. То бок, успаміны, мне здаецца, гэта вось месца наведвання здаровенькі, менавіта толькі дзеля сюжэту. І ўсё, то бок Ты маеш на ўвазе ў Tears of the Kingdom. і там, і там. Тут ўсё адзін в адзін, як мне падае. Не, ну, гэта сюжэтная частка, Мгм. так. Не, чакайце, але ну я просто яшчэ не прайшоў до конца да Tears of the Kingdom, але мне падавалася. Не будзем спорить. Не будзем. Просто не так, Ну. не будзем. Ну, ты Я думаю, што мы прыйдзем, просто будзем спойлерамі кідацца Не-не-не-не-не-не-не. ва ўсе стороны, таму што мы Не, нагулялі. ну, может ўражанне псаваць. Калі людзі захочуць спойлеры, можна ў малатка ўсе стрімы праглядзець. прычым я ж праходзіў як? Я ж не ўсе сюжэтныя часткі сабраў у першай гульні, Так, і другую хутенька адносна прайшоў, таму і нават там не ўсе спойлеры будуць. Як Вось ты не памятаеш пра тое, што ты не до конца дабіў Breath of the Wild, ёсць. і не хацелось табе далей вось дабіць, каб цалкам зразумець. ёсць крышачка, калі ты бачыш, ну это, так сказать, стрым-дэфармацыя, ты можаш або дзеля сябе пагуляць, а можаш взяць другую гульню і паказаць другую гульню людзям. І як бы... плюс я сказаў, я ж сыча браў другога чалавека, ну, трэба ж все ж таки аддаць яму калі-небудзь гэтую машынку назад. А то, типа, ну, прабач, і мне тут на бліжэйшыя 2 гады гэтая штука трэба. Ну, яму хоць не спадабаецца такі адказ. Ай, я нават не ведаю, зайздрошу табе, таму што у мяне ўсе гэтыя зельды уліваюцца ў тое, што я просто сяжу і па 3-4 гадзіны некую лухту раблю, нават не па квестах. Усе учора шмоткі пракачваў. Ну, Гэта- магчымасць просто расслабіцца, чаму не? Гэта ж не нешта такі. Ну так. Ты ведаеш, раней у мяне было пачуццё ад гульняў, у якіх механікі вельмі аднолькавыя ад квеста да квесту, было пачуццё, што я марную час просто, ну вось, ні для чаго. А тут такога пачуцця няма. Гэта вельмі цікава. Але вось- добрае Ну. параўнанне з тым, што ты уплываеш вось у гэты флоу як з добрай кнігай, калі ты ёй Ну, зачытваешся. Таму што вось у Зельдзе, што б ты не рабіў, ты атрымліваеш асалоды. За Animal Crossing, так, дарэчы. Калі ты вось у Animal Crossing пачынаеш вось будаваць і пагружацца ў гэта, ты не заўважаеш, як ты марнуеш час. Ты просто береш свіч у рукі і праз 3 гадзіны ты такі: а што я ўвогуле рабіў 33 апошніх гадзіны? Як вам сам свет у цёрцы? Таму што у мяне у цёрцы ўжо 90 гадзін, у бацьве 105, і я разумею, што ў цёрцы я не дайшоў нават на 30% да таго, што я зрабіў у бацьве. Ну, ведаеш, мне вот падаецца, што ў самым пачатку ўсё цудоўна, ты адчуваеш гэтую свабоду, якой больш у пярэдняй частцы. Але асабіста мне падаецца, што адкрываць увесь свет, ну, я думаю, ўжо пасля першай паловы, калі там большая частка адкрыта, будзе ўжо не так цікава. Вось у самым пачатку і там падзямелле, вау, летаючы востраў, вау, гэта ўсё вось уражанне, а потым ёсць адчуванне, што яно паўтараецца. То бок, ну, можа, я не все фішкі бачу, нейкія схаваныя, але гэта вось вау-эфект, ён наймацнейшы ў самым пачатку, потым ён аслабівае. Так што я думаю, што нават калі ты не адкроеш увесь свет, можа, гэта будзе не крытычна, а можа, памыляюся, не ведаю. А у мяне вось гэты суперніческі дух, спаборніцкі. Я адразу адчыніў усе падземеллі, калі ў мяне там яшчэ было некалькі сярдэц. Я бегаў, перазахоўваўся. Я так само. Вар'яты. А вы ў гэтай вайсіці все 100 схаваных пакетаў сабралі ці як? Я ўсе сабраў з падказкамі з інтэрнэта. Я амаль што ўсе знакі паставіў Tears of the Kingdom. Калі што, каб вы разумелі, чым я там займаюся. Дарэчы, пытанне не па тэме крышачку. У першай частцы ў батве былі старажытныя вежы. Потым яны зніклі, пабудавалі новыя. Пытанне, хто скраў старыя вежы, куды яны зніклі? Яны не зніклі, іх проста перабудавалі.
Таму што да А вось я там... таксама гэта не зразумеў. Я спачатку падумаў, што над імі надбудавалі нейкія драўняныя штукі, а потым паглядзеў, ну не, гэта новая вежа, новы механізм працы. Узялі нормальную сталёвую вежу і перарабілі его з нічага і Так, палак, так, вось так. это вось і зрабілі. Не, таму што яны же там, мабыць, вы просто гэты момант не заўважылі, калі размаўляць з Пурай, яна сказала, што яны спрабуюць распрацаваць сістэму, каб кожны жыхар Хайрула мог бы карыстацца гэтай мапай. І яны, атрымліваецца, што яны пачалі гэта перабудоўваць праз тое, што яны пачалі рабіць сістэму мап для таго, каб кожны жыхар мог з ёй карыстацца. І таму Лінк кожны раз на новай вежы падлетае і камнем Шыіка, ну, камнем Пуры у гэтым плане, ён скануе для яе месцнасць, каб яна атрымала дадзенае праз тое, як ўсё А дзе выглядае. старыя вежы, дзе метал? Разабралі. Разабралі. Што? Не, але, дарэчы, таксама дзіўна, ну, яны так препадносіліся ў Breath of the Wild як нешта такое нерушымае, а тут праходзіць некалькі год і іх разабралі. Дарэчы, мегазорды зніклі, я заўважыў. Там вось, я памятаю, там быў момант этой вось птушка, я гляджу, нема, што таксама разабралі, што дурныя ці што? Так, вось, дарэчы, пра гэта я, мабыць, не наткнуўся і, мабыць, проста я не знайшоў яшчэ нейкага адказа на тое, куды зніклі старыя вось гэтыя пачвары вялікія, таму што, ну, вядома было б з іх зрабіць там, ведаеш, добрыя мемарыялы пра тое, як мы перамаглі Гана. Да, з імі запінаць Гана, взять Гана, наскінуць зверху тую штуку і ўсё, і гульня закончана. Што тут выдумляць? А так... Ну, слухай, так. Не, вось адказа на гэтае пытанне. Але ведаеце што? Вось я толькі зараз пра гэта задумаўся, таму што калі я гуляў, я ўвогуле пра гэта неяк не думаў, куды зніклі старыя вежы. Растлумачце мне адзін такі момант, вось вы як гульцы, ведаючы механікі ўсе, адзінае, што мне ў цёрцы да сіх вельмі здзіўляе і не падабаецца, не падабалася ў Breath of the Wild, здагадайцеся, што? Лінк не дзяўчынка? Не. Дарэчы, Лінк можа быць і тым, як мне падаецца. Яго можна прануць і так, і так. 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 Тое, што не падабаецца ўсім неафітам, якія пачынаюць гуляць у... Лінка завуць не Зельда. Не, гэта звязана з механікай, з асноўнай механікай, тое, што псуецца адчыненне. Псуецца... Як мяне гэта заколупала, а ў Tears of the Kingdom яны ж яшчэ далі магчымасць, ну, нібыта аднаўляць, не будем казаць што, але ўсё ж таки там ёсць нібыта аднаўленне, і я просто разумею, што я 20% гульні марную на тое, каб здабываць грошы і хадзіць аднаўляць сваё оружие. Ну, мне гэта вельмі... Зброя, чаму яна такая? Растлумачце мне, чаму яна ламаецца, гэтая зброя? Слухай, а тебе не все равно, просто вось валяецца нешта, взял скрафті, пашоў далей, сломалася, взял скрафті, пашоў далей. Ну што нешта... Ну, зноў таки, я табе зайздрошу, таму што у тебе мэта прайти гульню, а у мяне мэта, ведаеш, пракачацца максімальна, каб потым прыйсці ў так. Ну, блин, дарэчы... І гэта просто падносіць голову. Ты такі, блин, як я закалібаўся гэта ўсё восстанавливаць, трэба зноў грошы ісці фарміць. А там, дарэчы, можна без грошай аднаўляць. Ты ведаеш як? Ёсць, ладно, это не спойлер, это просто механіка. Ёсць пэўная пачвара, яна ўцягвае ў сябе, ты калі ўцягне зброю і выплюне назад, яна верне з бонусам і адноўленую, бясплатна. Сур'ёзна? Гэта каля гэтага горада, дзе гэтыя вогненыя чувакі жывуць. Ёсць такая пачварка шэрая, якая ўцягвае ў сябе, можна іх, ну, адну зброю... Яны хаваюцца ў зямлі, потым з зямлі выцягваюцца і пачынаюць у сябе ўсе сцягваць. Ты можаш проста ей кінуць нейкую зброю, яна ў сябе уцягне, зброя яе заб'е, і на гэтым месцы застанецца абнаўлёна. Не заб'е, яна можа выплюнуць у цябе і забіць цябе, як варыянт. Чакайце, гэта адзіная істота, ці гэта нейкая... Я толькі з адной гэта бачу. Адна такая шэренькая. Я разумею, чым я буду займацца на наступным тыдні. Там ёсць падобныя істоты, якія ў рэках жывуць. Таксама такія ж, але яны не ўсасваюць, яны проста камнямі плююцца. Але там так все зразумела. І калі не памыляюся, это можа быць нават было яшчэ ў батве, там вось вогненная, калі ўцягвае іржавы меч, потым выплёвае вогненны меч. Это было ў батве, здаецца. Я не ведаў. Так растлумачце мне, навошта зброя псуецца? Я маю на увазе не па сюжэце, а просто псуецца ў бацьве і ў зельдзе. Мне як здаецца, вось просто гледзячы праз механіку. Здаецца, што яны не хацелі, каб персанаж просто прывязваўся да аднаго віду зброі, таму што ў зельдзе заўсёды не было ніякай магчымасці абіраць зброю, таму што ты заўсёды хадзіў вось з гэтым вялікім мечом. Які як ён майстарскі меч.
Ну так, майстер меч. Ну, у яго просто назва была там нешта. Знішчальнік ліха. Да, там что-то типа Sealed Dark, не что-то такое, типа, то есть Так, запечатывает темру. Угу. Знішчальнік ліха, вось. І ты заўсёды хадзіў толькі з адным мечом, у цябе, ну, гэта як мем у Зельдзе быў заўсёды, таму што ў Breath of the Wild гэта упершыню з'явілася то, што у цябе, і ты можаш абраць зброю, якой ты верш. То бок яны решили ось так на карню. Раней хадзілі з адной зброі, а тут не цяпер у будзе цябе- ні з якай. Не, цяпер у тебя просто вельмі шмат выбару, і ты ніколі не прывязваешься да аднаго віду зброі, і ты заўсёды павінен па-іншаму абіраць свой геймплей, таму што калі што ў Зельдзе ёсць скрытая механіка бою, калі ты, ну, там яна не толькі скрытая, але там ёсць і перакаты, ты можаш контратакаваць і так далее, і так далее. Вось, то бок ты не толькі можаш махаць гэтым. Ну, гэтаму ў Шрайна, І- дарэчы, тебе навучаюць асаблівыя так, дзеянні. Так, і вось калі ты змяняеш зброю, напрыклад, ты змяняеш там меч на нейкае кап'ё, то у цябе цалкам механіка бою, яна змяняецца. І мне здаецца, што, ну, гэта просто моя здагадка такая, што яны просто вырашылі вось так кардынальна мяняць геймплей кожны раз, каб ты кожны раз просто падстрайваўся пад тое, што ад цябе патрабуе гульня. Ну, со мной гэта не спрацавала. У меня улюбёная зброя быў аднаручны меч, тому што з ім спалучаецца шчыт, і я стараўся крафціць яго. Там калі ўжо все мячы паламаліся, там можна нешта іншае паспрабаваць. І так, ну, ідэя вельмі добра насамрэч, каб ты спрабаваў, но хаця не, ты маеш все ж таки рацыю. Калі б не гэтая штука, я б, мабыць, бегаў увесь час з аднаручным мячом. А так я все ж таки пару раз дзіду ўзяў у рукі, пару раз двуручнік. Ну так. Ну, слухай, так. Я нават не думаў у гэтым кірунку. Круто. Але я на сябе адчуў, што, напэўна, гэтая механіка выцягвае мяне на тое, каб я думаў, што гэта яшчэ больш адчынены свет, таму што гэта падобна на тое, як адбываецца ў жыцці. Вось я цешуся гэтым. Колькі ты мячоў у жыцці зламаў? Раскажы, калі ласка. Ну, калі б я жыў там, напэўна, яны б таксама ламаліся. Што цікава яшчэ вельмі мяне ўразіла, не ўразіла, а здзівіла. Заўважылі вы ці не, што вы лошадзямі карысталіся ці не? Яны перанесліся. Што яшчэ раз? Мои коні з Breath of the Wild з'явіліся ў Tears of the Kingdom адразу. Я прыйшоў да конюха, і там 3 маіх лошадкі. Я такі нічога сабе. Я настолькі з лошадкамі не заганяўся. Толькі одна лошадь не экспартуецца з Breath of the Wild, гэта тая лошадь, якой карысталася Зельда са зброяй, якая вось, таму што, як я разумею, па сюжэце просто калі Зельда павярнулася, яна сваю лошадь забрала. Але ў Tears of the Kingdom Зельду свою лошадку таксама можна набыць. Ну, і гэта я такі нічога сабе, а так тут ёсць нейкая сувязь нават з кропкі гледжання праграмавання і там нейкіх механік. А ты што хацеў сказаць? Ну так. Пра лошадак? Ну я, напрыклад, лошадкамі не заганяўся. Я просто паспрабаваў раз у першай гульні, яны мяне скідывалі, а просто глядзі, у Tears of the Kingdom навошта трэба лошадкі, калі ты можаш пабудаваць глайдер, грубо кажучы, і ўсё, і лошадка адпадае. Я толькі адзін раз ганяў на лошадцы, там у падзямеллі была такая незвычайная, такая цёмная. Ось я дзеля фотачак залез на гэтага шкілеціка, пафоткаўся, типа, які ты файны, а далей глайдер, і ўсё. Слухай, ну лошадкі яны, па-першае, трымаюцца дарогі, табе не трэба імі кіраваць. Што? Просто зараз абмен сакрэтамі. Калі лошадку приручыць цалкам, калі яна 100% табе давяряе, то ты можаш просто яе прышпоріць, адпусціць джойстыкі, яна будзе роўненька па дарозе скакаць. І нават на развілках яна будзе абіраць самую галоўную. І гэта вельмі зручна, асабліва калі ты робіш квесты, якія разбросаны па свеце. Просто сеў на лошадку, бегаеш, включыў сабе локатор, там, напрыклад, не ведаю, выбіваеш які-небудзь камені з глыбнікаў, паставіў локатор на глыбнікаў, бяжыш сабе і просто слухаеш, калі локатор пачне пікаць. Вельмі зручна. Можа быць зручна, просто я усе, важна для мяне локацыі трапляў праз вежы. Залез на вежу, спланіраваў, все, ты на месцы. Так, это ты калі ведаеш, куды тебе трэба трапіць. А калі ты забіваеш якіх-небудзь гэтых пачвар, з якіх падае тое, што табе трэба, ты ж не ведаеш, дзе яны спаўняцца. Ну, можа, ты ведаеш, але не ўсе месцы памятаеш. І тут на лошадку сеў, просто скачаш наперад, нават нічога не трогаеш, лошадка скочыць, а ты толькі слухаеш, калі локатор пачне табе сігналіць, што штосьці рядом. Ну, што і трэба было сказаць, малаток, які патраціў на слёзы каралевства толькі 60 гадзінаў, ці крышачку больш, ён не ведае і палова, мабыць, механікаў гэтай гульні. Толькі 60 гадзін. Дарэчы, дзіўна гучыць, насамрэч. Гэта цалкам сюжэт Ведзьмара. Пра якую гульнейшую можна сказаць? Я ў яе гуляў толькі 60 гадзінаў. Слухай, здаецца толькі Зельда. Ведзьмара прасціўся. Dwarf Fortress. Я да Зель... Dwarf Fortress. Нет, мы пра сюжэтнай гульні. Пра сюжэткі. Я да Зельды ўвогуле не ўяўляў, колькі можна гуляць у гульні, калі мне казалі там 20 гадзін, я такі, што? 20 гадзін.
А потым я набыў Switch такі 105 гадзін ботва. Як так? І яны просто пронесліся за хвіліну. Ты не Так, заўважыў, так. куды ты 105 гадзін. Лепей Зельда, чым Дота, так што все нормально. Дарэчы, наконт Зельды мне што давайте так, чаго не хапае, вось чаго б вам не хапала ў Зельдзе? Бо ў мяне ёсць адзін пункт, які я вельмі раю пабачыць у будучыні. Я вось не ведаючы, як адбываецца распрацоўка, не ведаючы ўвогуле фактуру кампаніі Sony, можа вы мне распавядзеце. Nintendo? Ці Sony? варта? Nintendo. Ты сказал Nintendo. Sony. Ой, Nintendo, Мы тебе спалим на прабачце, костюм, Nintendo, всё-таки, так. как система. Ну ладно. Ці варта чакаць, што ў Зельдзе зробяць многакарыстальніцкі рэжым? Вось вельмі не хапае. Не. Ну гэта ж адчынены сусвет, гэта ж сябры, якія ты сидзіш гуляеш, о, Лёха зайшоў ва онлайн. А что вы разом будете рабіць? Там же не, вы сам сказал, будынкі не будуюцца, нешта выкапваць, не. Ну, мне здаецца, вось... Ну, як што? Прокачвацца і потым ПВП, ё-моё, ну што? Мне здаецца, каб для Ты просто хочаш, каб Зельда ў Геншин ператварылася. А ў Геншыне можна будаваць будынкі? А вось не памятаю. Але многакарыстальніцкі рэжым там ёсць, ён адчыняецца. Ну, гэта плюс Геншыну, я не ведаю такого. Пэўнага. Я не ведаю, як ён там адбываецца, я не дайшоў да яго выніку. Трэба, дарэчы, у Вадзіка спытаць. Адзіна Зельда, дзе быў многакарыстальніцкі рэжым, гэта Зельда Force Words, яна даволі старая, і там было 4 гульца, там 4 розных лінка, і там просто ўсе механікі былі пабудаваны на тым, што адзін лінк узаемадзейнічае з іншым лінкам. Таму, слухай, мабыць, такое, мабыць, мажліва. Але я просто пакуль не уяўляю, якія именно, ну просто Nintendo не тая кампанія, якая будзе ўводзіць просто многакарыстальніцкі рэжым просто толькі для таго, каб Не, ну не там... для прокачки. Можна было б зрабіць DLC-шку, якой будуць, я не ведаю, місіі, якія адзін чалавек ну не зможа фізычна зрабіць, ему не хопіць моцу, там героі, все такое. Чаму не? Было б цікава, калі б яны дадалі вось вялікія лёхі якія-небудзь, вось як там сюжэтныя лёхі, дзе ты разгадываеш нейкія загадкі. І было б цікава, калі б былі нейкія загадкі на некалькі гульцоў. І там, напрыклад, напрыканцы быў бы босс нейкі, які бы, як там гэта, напрыклад, зроблена у якім-небудзь Dark Souls, там, дзе ты можаш просто выклікаць іншага гульца, каб ён табе дапамог. Ну, мне здаецца, гэта больш на Зельде зараз можна будаваць нешта з гульцамі. О, там каток, покажу камеру. Покажи. О, не дарма відэаверсія, паглядзі на гэты прыгажосць. Ну, вось. Кожная відэаверсія у нас такая, мы все ў катах сядзім заўсёды. Що я хацеў сказаць. Просто канкрэтна цяпер, як я бачу, пытанне просто геймплею, таму што ў Зельду ты можаш дадаць нешкі карэткасесійны геймплей камандны, там некага боса забіць і ўсё. А каб ужо доўга заліпаць сябрамі, тут не трэба нейкі Валгайм, там будаваць замкі, там разам нешта вывучаць, то бок вось уже не трэба саміх механік падкінуць, каб гэта было цікава для вялікай колькасці гульцоў. А такое пакуль што наш маленечкі Switch, які тоненькі планшет, у якога мала жалеза, пакуль што ты не запіхнеш нешта такое, у што было б цікава доўга гуляць з вялікай колькасцю людзей. Ну, як я. Да і увогуле, калі ты гуляеш у Tears of the Kingdom, ты вельмі здзіўлены, як гэта вось лайну, як яго тягне. Я да гэтага з часу здзіўлены. Планшет 2017 году на старой NVIDIA Tegra. Ну, шчыра кажучы, месцамі яно і бачна. Напрыклад, калі ідзе дождж, і ты ў вёсцы якой-нибудь, там все вельмі моцна пачынае тармазіць і FPS невялічкі выдаваць. Але ўсё ж таки я гуляў, прабачна, перабіў з док-станцыі, мне казалі, што док-станцыя на крышачку згладжвае момант, то бок дадае там нейкую магутнасці. Ну вось таму я не заўважаў, просто вось усё, што я бачыў, выглядала просто ідеальна. На док-станцыі таксама тое ж самае, я ж гуляю. Зайдзі ў вёску Какаріо, калі ідзе дождж, і пажадана днём, і ты пабачыш, што FPS там зніжаецца недзе до 10-12. Яно не тое, каб крытычна, але ўсё ж таки ёсць жаданне сваліць. Ці у лесе коракаў, у сонечны дзень. Гэта было вельмі бачна ў Breath of the Wild, калі ты трапляеш першы раз у лес коракаў, у тебя адразу FPS мінус 50%. Это праз туман ці праз любы момант? Ну, калі ты ўжо трапляеш праз туман, то туды, то там просто такое месца, у якое вельмі жорсткія прасадкі. Не пашанцавала. А Tears of the Kingdom нельга праз туман трапіць. Это што ж, мы скінем з 97 балла до 96 адзнаку, ці што? Як гэта? Ну, тут
Тут увогуле трэба паразмаўляць пра тое, як яна ідзе на свічэ, таму што вядома, што Nintendo, мне здаецца, вельмі, ну, самі распрацоўшчыкі Zelda вельмі б хацелі б выпусціць Tears of the Kingdom на новай версіі кансолі, а не толькі на свічэ, таму што зразумела, што Switch вельмі распаўсюджаны, што гэта там вельмі папулярная кансоль, якая карыстаецца да сіх вельмі моцным попытам, і яна да сіх выходзіць там на першыя строчкі продажай у розных краінах, калі там адбываюцца нейкія вялікія празднікі. Вось, і вядома, што для свіча, ну, гэта, мне здаецца, самая вялікая гульня для свіча, якая будзе існаваць. Мне здаецца, што далей нічога мацней гэтага ўжо не выйдзе, таму што гэта, ну, куды больш. Ну, мне... Як же ваш Маріо? Не, ён вельмі камерны. І ў Маріо, дарэчы, заўсёды 60 FPS. Ну, не ведаю. Мне здаецца, што пад новую кансоль будзе новая Зельда. Вось гэтую прададуць, асноўны прыбытак атрымаюць, а потым будуць піліць новую гульню. Тому што, ну, мне здаецца, што мала хто купіць пад новую кансоль нейкую новую версію гульні, гэта чыстае пытанне грошаў. Наўрад ці. Ну так. А яны не казалі, што гэта апошняя Зельда? Ты што? Это ж золотая корова, яка несе золотыя яйцы, як бы это абсурдна не гучала. Ты што? Як это... Так, а пра што я так чуў? Ці пра Nintendo, пра кансоль самую можа быць, чуў? я не ведаю, не ну, просто гэта... з майго пункту гледжання я не чуў такую інфармацыю, но гэта ж, слухай, ну ж прыносіць грошы. Навошта гэта зачыняць? Не, ну так, зразумела. Не, там 100% яны не будуць нічога зачыняць, і далей будуць новыя Зельды, таму што гэта, ну, золотая корова, як было сказана, і на кожную новую кансоль Nintendo выходзіла новая Зельда, і там вось, напрыклад, Breath of the Wild, это спачатку быў эксклюзіў для Wii U. І яна не павінна была выходзіць на Switch. Пачакай, і цягнуў Breath of the Wild? Так. Офігеть. Wii U, не Wii, а Wii U. Вось, і яны выпусцілі яе на Switch толькі праз тое, што Wii U вельмі дрэнна прадалася. І трэба быў нейкі сістэм-селлер, які вельмі моцна прадаваў бы гэтую кансоль. Вось. Я зараз просто ў прастрацыі, таму што ты сказал пра Wii, яны вось эту маленькую фігню запіхваюць такі свет. Прабач, што перебаю, просто я сыч ужо перабор, а яны это ў Wii запіхну. Афі. Так там же, калі ты памятаеш кантроллер Wii U, гэта ж такі планшет, яны же першапачаткова камень шыйка был цалкам змалёваны з планшету Wii U. Там же и была фишка того, что у тебя увесь геймплей на экране телевизора, а все остальное, там мапа, твои все рэчы, яно у тебе на экране твоей консоли. И ты нібыта гуляешь одразу на два накірунка. А потым ужо з'явіўся Switch, для Switcha яны крыху перабудавалі гэтую сістэму, але ці што, яна так же сама Breath of the Wild выйшла і на Wii U, так же сама можна прайсці яе і на Wii U. Просто дзіву даюся праз аптымізацыю, гэта нейкі цуд. Японцы просто... Да, вось праграміст, распавядзіце нам увогуле, як такое магчыма аптымізаваць? Як казаў там NPC у Ведьмары калдун ебучай магія нейкая чорная, вось просто не разумею. Чорная магія. Можаш пагрухаць па мікрафону? Мне падаецца, ты не на яго пішешся. На ноутбук? Не, я не... Ну, я не ведаю, ты записываешь зараз гук? Калі записываешь, то добра, але ў рестрим, походу, ідзе твой ноутбук. Бляха, муха, точняк. Бля, ты не пішеш гук? Ён знік. Пакуль што знік. Раз. Вось. Вот курва матка. Вось. Бля, прабач, я толькі зараз зразумеў, што, напэўна, гэта не тая якасць. А я ж чую сябе праз гэты мікрафон, ну так. падлучаны ў родкаст. Матка боская. Так бывае. Скішная халера адбываецца. А я веду, што падумаю, што просто праз гэтую праграмку, што мы записываем, просто мне ідзе зменшана якасць. Думаю, ну, можа, так і трэба. Хлопцы, у меня гук нормально хаця б? Не, у тебе выдатны гук. Я таксама думаў, што гэта можа змяншае, потым гляжу, у тебе добры гук, а ў Лёхі неяк не тое. Думаю, ну... Карацей. Мы пачатку просто проверяли, там праз вялікую памер картинки у меня гук обрубаўся. Думаю, можа быть там праблемы інтэрнэту. Блин. Да не, нічого. Наслухалася нормально. Добра, што мы ўвогуле пішам хоць якую-небудзь аўдыастужку, таму што у нас... Дайце на каментары. Все пішыце каментары пра гук Лёхі, які лепей. Все, блин. Так. У нас было такое, што мы сели пісацца, 3 гадзіны пісаліся, а потым заўважылі, што мы не ўключылі мікрафоны. І ноутбукі. Нормально. Блин, шкада. Так, ну што, там у Малатка быў толькі пра эмацыйнасць. А, пра эмацыйнасць, то бок, мы там, просто гэта можна задаць ведаеш на сюжэт. Ты калі просто гульню праходзіш, як я, напрыклад, па-дурному праходзіў першую частку, блин, уже буты іх у галаве, батву карацей. Калі ты просто прабегаеш сюжэт,
і не вывучаеш гэтай месца, не збіраеш успаміны, то гэта просто файная баёўка ў файным свеце. А вось калі ты пачынаеш знаходзіць успаміны, я ўжо потым на Ютубе як бы прайшоў, паглядзеў, ты даведаешся папярэднюю гісторыю гэтага света, ты даведаешся гісторыю гэтай Зельды, ты зразумееш, што нездарма гульня названа ў гонар Зельды, а не ў гонар Лінку, ўсё ж такі гэта галоўны персанаж, гэтая дзяўчына. І вось гэта гісторыя, калі ты ведаеш цалкам, яна на эмоцыю прабівае. То бок тут уже геймер сам вырашае. Ён хоча проста пабіцца з босамі і прайсці гульню хуценька, або ён хоча даведацца этой гісторыі, атрымаць эмоцыі. То бок можна і так, можна і так. І гэта лічу цудоўна, потому што ну і розныя людзі па-рознаму хочуць праходзіць адну тую ж гульню. У мяне ўвогуле з эмацыйнасцю у адрозніванні эмацыйнасці батвы і тоткі яна просто, як па мне, крыху па-іншаму працуе з эмацыйнасцю, таму што у першай частцы ты адчуваў адзіноцтва, ты быў адзін у гэтым закінутым сусвеце і так далее, і так далее. І ты вось даведаваўся... Безвыходнасць такая. Так. Ты даведаваўся ўсё, што адбывалася раней, ты не мог ніяк не на гэта ўплываць, і ты не быў часткай гэтага сюжэту. Ты ўжо даведаваўся тое, што адбылося. А ты ўжо разгрыбаўся геймплейна з наступствамі, то бок ты там забіваў гэтых пачвар, праходзіў... Было адчуванне адзіноцтва такое ў батве? Нібыта ты адзін, хто? Адкуль? Там вось быў такі персонаж Міфа, калі хто ведае, там вось там была сценка паказваць, што вось яна Лінка кахае, і мы праз 100 гадоў прачынаемся, яе ўжо няма, яе забілі. Так. І ты такі, блин, ну так, вось ёсць такой вось. А у цёркі ты частка гэтага сюжэту, і ты на яго ўплываеш напрамік. То бок ты прыймаеш нейкія вырашэнні, ты камунікуеш з людзьмі і так далее, і так далее. То бок у цябе з'яўляецца крыху больш актыўных адчуванняў эмоцый у гэтай гульне, таму што зараз ты ўжо працуеш не з тым, што адбылося, а што адбываецца зараз, і ты частка гэтага. Вось мне праз гэта спадабалася, як яны да гэтага падышлі, таму што ну вось мне проста вельмі падабаецца батва, і мне вельмі падабаецца вось гэта адчуванне адзіноцтва і закінутага света, таму што вось там, напрыклад, такое мы там адчувалі ў якім-небудзь сталкеры. Калі ты гуляў у сталкер, ты вось так же сам ты ходзіш па гэтым закінутым свеце. Так, вядома, ты сустрачаеш нейкіх NPC, ты з кімсьці камунікуеш, але большасць часу ты адзін знаходзішся заўсёды. І вось у батве тое ж самае. А ў Tears of the Kingdom у цябе заўсёды з'яўляюцца нейкія такія рэчы, дзе ты з кімсьці камунікуеш, дзе ў цябе з'яўляюцца нейкія маленькія дадатковыя квесты, маленькія гісторыі. У мяне тут цікавы момант быў. Я ў бацьве вельмі не любіў паміраць. Я там за ўвесь час паміраў разоў 5, не больш. Я вельмі стэлсіў. Задрот. У бацьве я стэлсіў. Каб вы разумелі, я там амаль што нічого... Ну, я чуў усё, таму што я заўсёды хадзіў у касцюме, які там дазваляў мне каля монстраў шастаць. І чаму мне было не ёмка паміраць? Таму што кожны раз, калі я ў бацьве паміраў, мне падавалася, што ну вось, я помер, і ніхто пра мяне нават не ўзгадае. Так. Таму што я адзіны, і каму ніхто не ведае, што я тут раблю, я раблю гэта для ўсіх, але ніхто пра гэта не ведае, таму што зараз людзям не да гэтага, зараз усім гэтым... Вот цябе ніхто не памятае. Так. А ў цёрцы... у Польшы зараз кажаш, ці што? У меня ажно прабіла амаль што на слязу. Ну, насамрэч, у меня так было. А ў цёрцы ты памёр такі, ну і халера з ім. Загружаемся зноўку і пагналі, у нас там трэба таму дапамагчы, таму там нас ведаюць, тут нас ведаюць, ну неяк по-другому адчуваецца. І гэта... Па-рознаму пачыналі. Дэпрэсіўная не такая. Я ў батве ўжо ў першую гадзіну памёр 10 разоў, таму мне было проста. Пра 5 разоў за ўвесь час, ну гэта, канешне... Ты просто... пачаў на кантроллеры гуляць у першы раз. Не, наведаш, насамрэч не першы, да гэтага быў яшчэ геймбірд джойстик, я Mortal Kombat спрабаваў гуляць, так што это фактычна другі, но па-нармальнаму так, першы. У мяне чамусьці ўвогуле на бацьве было такое ўражанне, што там нельга паміраць. І я потым, калі ў DLC-шцы з'явілася гэтая мапа герояў, дзе можна паглядзець, дзе ты хадзіў, дзе ты паміраў, я такі гляжу, я там 5 раз памёр, такі, бляха, ну як дрэнна. А зараз захожу ў цёрку, там просто на кожным метры паміраю, і у мяне ўжо пачынае прачынацца, ведаеце, вось гэта, вось там я гуляў не так, там я менш паміраў, тут я, напэўна, нешта не так раблю, уже сам з сабой супернічаю. Але эмоцыі другія. Ёсць нейкае адчуванне Dark Souls-насці ў гэтым. Можна ўхтопчык невялічкі наконт сюжэту. Вось мы ўзгадалі Міфу, якая была улюблена ў Лінка яшчэ да батвы. Я чамусьці ўсю батву і ўвесь Tears of the Kingdom
адчуваю, што каханне павінна быць паміж лінкам і Зельдай. Не, я Все так адчуваюць. Ну, Яны просто это ж сябры. людзі, якія гулялі папярэдніх часткі, там у папярэдніх частках, здаецца, быў лінк брат Зельды. І таму вось тых, хто ведае папярэдніх часткі, такой асацыяцыі, магчыма, не ўзнікае. Не, это То не бок было лінк? такого, што яны былі братам і сястрой, але ў іх Не было было? заўсёды тое, што яны ну як названыя брат з сястрой былі. Ну просто ў Зельдзе у бацьве калі Зельда ва ўспамінах пра лінка узгадвае, падаецца, што яна яго ўлюблена і што яна нібыта ў нейкай фрэнд-зоне ці просто лінк ён не адчувае гэтых эмоцый, але кожны ўспамін быў такі лінк такі маўклівы, ён мяне выратаваў, вось я яго не паважала, а цяпер ён весь мой сусвет. Я такі, ну напэўна тут трохкутнік. Лінк, Зельда і меч. Так. Чатырохкутнік, ведаеш, міфа і Зельда, лінк меч, так. Ну, так, калі так глядзець лінку і на міфу похер было, таму што ён ён же не выкупаў просто, што яна ў яго закахана увесь гэты час, пака яна не памерла. Жорстка. Окей, то бок у іх не будзе любоўнай стужкі далей, ну окей. Ну не, тут цікавы момант, таму што калі ты паглядзіш на ўспаміны Зельды з Breath of the Wild, там бачна, што яна спачатку вельмі кепска ставілася да так, яна дрэнна яго ставілася. Яна яго не разумела. Таму што гэта быў стаўленік яе бацькі, а Так, з так, бацькай так, былі вельмі дрэнныя адносіны. Ну так, нацянута. Не сказаць, што дрэнная, таму што Ну так, ну як паміж дачкой, агульную мову і ўсё ж такі. А ось у гэтай частцы я такога не адчуваю. У гэтай частцы ўжо больш акцэнт на тым, што яны ну так, сябры. Касіў ясь, канюшыну. Касіў лінк, канюшыну, паглядаў на меч вышэйшы. У мяне прыкасіў я з канюшыну, у мяне было такое адчуванне, быў квест у Breath of the Wild, дзе цябе трэба было забіраць светлячкоў недзе ў полі, і цябе трэба было мечом вырубаць траву. Дарэчы, вось наконт эмоцый гэтыя дробязі, вось наконт там касіць траву, каб некага знайсці. Я ў бацьве пра гэта дазнаўся толькі на гадзіне 70-й. І мне сюжэтка, яна не выклікае шмат эмоцый. Я не гляджу Зельду як нейкую фільм, як нейкую кнігу. Не. Мне наадварот падаецца, што сюжэтка якраз таки яна такая вельмі тыповая для гульняў, там нічога складанага. Ну але цалкам, калі ты ўжо разумееш гэты сюжэт, ты разумееш, што гэта здаравенны сусвет. Але вось не было такога, як з Warcraft'ам 3 у маім дзяцінстве, калі такі глядзіш на гэтыя ролікі сюжэтныя, бляха-муха, я толькі хачу гэта прайсці, толькі каб паглядзець усё. Гэта было вельмі цікава, вельмі якасна. А там у папачцы былі файлікі, можна было паглядзець, не праходзячы ўсё. Ну ты так даведвайся ўжо пасля таго, як усё прайшоў. А тут такога няма, але большую частку эмоцый выклікае тое, што ты такі бегаеш, потом хоба знайшоў нейкіх мобаў, пабіў іх і знайшоў нейкі прадмет, там вопратку легендарную, якую ты б увогуле мог не знайсці, і гэта ніяк не адлюстравалася на табе. Але ты я знайшоў, і вось тебе есть там бонус. Там у Breath of the Wild ты, напрыклад, там можаш бачыць, колькі хп у мобаў засталося. І такіх дробязяў, якія не лінейныя, яны пазасюжэтныя, яны просто раскіданыя па сусвеце, ты іх знаходзіш, яны мне шмат эмоцый прыносяць. І ты не ведаеш, колькі іх, і ты можаш іх бесконца знаходзіць. Мне такое было з Breath of the Wild, я не ведаю, ці наткнуўся ты на гэтага NPC ці не, там ёсць NPC, у якога свая асобная валюта, і ён абменьвае органы монстраў, і там прадаецца сет цёмнага лінка. Не памятаю, з якой гульні. Была гульня, дзе лінк ператвараўся ў цёмнага лінка злова. Вось, і я пайшоў фарміць сабе на гэты сет, і калі ты называеш гэты сет, некаторыя мобы на цябе не рэагуюць, таму што ты выглядаеш вельмі злым, і усе NPC на цябе рэагуюць, яны цябе вельмі баяцца. І я такі, бляха, ну яны ж гэта так далёка запраталі, гэта так настолькі захована, але настолькі ахірэнна, што ёсць такая тэма, што вось можна ператварыцца ў цёмнага лінка, і, мабыць, ты ніколі не гуляў у тую Зельду, дзе лінк быў цёмным, але вось ёсць нейкі такі кавалчык, які цябе дазваляе дакрануцца вось да гэтага, што было раней. Так. Вельмі эмацыйная гульня, вельмі эмацыйная. А ведаеце, што самае эмацыйнае для мяне ў бацьве было? Калі я не моцна яшчэ пракачаўся, для мяне самае эмацыйнае было, калі ты 15 хвілін
карабкаешься на гору, а потым адбываецца нейкая ліха і ты падаеш. Ці пачынаецца Ці дождь. не хапіла. І Ці ты ой, дождь, бля. Дарэчы, у Tears of the Kingdom яны ж зрабілі касцюм, за якім можна поўзаць. Так там і зёлкі ёсць нейкі І спецыяльныя. ў Breath of the Зёлкі. Wild таксама ёсць касцюм. Яно таксама было? Так, Фак. ты просто Колькі я яго- часу на гэта змарнаваў. А я ж стэлсіў. І я просто аблазіў усе горы. І я, напэўна, 70% правёў на гарах. Тут же добавили гэту цікавую механіку, дзе лінк праходзіць праз паталок, і гэта дазваляе ў некаторых рэчах там не краскацца па скалах, ці, напрыклад, пабудаваць летаючы шар і падняцца на гару праз яго. Ці, ну, Так. там у цябе ўвогуле з'явілася шмат рэчэй, якія дазваляюць цябе, каб не кароскацца ўвогуле па гэтым скалах у Tears of the Kingdom. Але я ўсё роўна гэта раблю, таму што я звык. Дарэчы, як вам механіка з будоўляй механізмаў? Таму што яна не асноўная, і без яе можна прайсці гульню, але ўсё ж такі, ці карыстаецеся вы ёю? Ну, я ж сказаў, замест каней глайдеры былі. То бок, там спачатку батарэйкі збіраеш, а потым гэта найлепшы сродак перамяшчацца па мапе. Я заўважу, што я это выкарыстоўваю як чытарскую штуку ў стэлс-рэжыме. Я просто падыходжу да якога-небудзь там, не ведаю, спота мобаў, раблю некалькі механічных машын, якія просто едуць іх і выжигаюць, і сам стаю і гляжу, як гэта ўсё адбываецца. А можна ж не машина, ты знаешь, там есть такая штука в око, якая наводится, можно просто турельку поставить, и коли заряд есть, она будет всех отстреливать. Там Ну вот так, есть- так. У меня просто зараз у чертежах есть машина с воком и з вогневым. И она ездить, и сама наводится. И, ну, просто такая, ведаешь. Нават самых моцных мобаў за 5-6 хвілін она може А забрать. яны не разбиваюць? Я думаю, что там... Яны калі ж- разбіваюць, але вельмі не хутка. Вельмі не хутка. Я так свайго я спачатку я сустрэў леўра, самы моцны моп у Зельдзе заўсёды быў леўр. Вось, і калі я сустрэў гэтага леўра, я яго спачатку пачаў долбіць як у Breath of the Wild, а потым такі, так навошта ўвогуле? Будуем просто машыну, глядзім, як яго забівае машына. І тебе так прыемна, калі гэтая машына забівае гэтага леўра, ты забіраеш усё, што з яго дропнулася, і вельмі... Тут, калі ты часто гэтым карыстаешься, ты зноў пачынаеш бачыць заскрыптованасць, таму што мобы вельмі часта пачынаюць біць ось менавіта гэтую машыну і забываць пра цябе. Спачатку гэта прышпільна, а потым ты такі, гэта такое... Не, гэта прышпільна. Мне падабалася до самого конца. Хай біць. Наконт леўраў, я да сіх баюся падыходзіць да драконаў. Чаму? Таму што яны такія здараведны, мне падаецца, ён мне одну плюху дасць і ўсё, мне кабзда. Супакойся, я да іх не падыходзю нават, так што все нормально. Вось пра тое, як можна праходзіць гэтую гульню. Можна Ой. цалкам нейкія рэчы геймплейныя выкідываць, так мне не падабаецца, не хочу з леўрамі драцца. Я так у Breath of the Wild, памятаеце, была тэма, калі ты праходзіў пачвару руты, якая слон. Там трэба было залезть на гору і сабраць стрэлы і Так, а там леўр хадзіў пас там хадзіў леўр. І я ніколі не мог спачатку забіць гэтага леўра, мне там патрабавалася 30 траю, а потым я толькі Яго не трэба забіваць, ты што? А, дарэчы, мне рассказывали, не ведаю, правда ці не, я правяраў уже ў гэтых слёзах, не трымалася. Некаторыя леўры на тебе не нападаюць, калі ты без зброі не дастаеш. Ты падыходзіш просто вось так, без зброі, такія, окей, і ўсё. Не, вось Правда ці не? я не Я праверяў. Я не нешта такое памятаю. чуў, можа мне просто пажартавалі, сказалі гэта, но я нешта чуў, што некаторыя леўры не рэагуюць на табе, калі ты не дастаеш зброі. Типа, хлопец без зброі, хай ідзе. Трэба паспрабаваць. Там можна надзець шапку, якая на леўра ёсць такая падобна. маска, здаецца, Маска, Majority, так. як называецца. І з ёй я дастаткова блізка праходзіў каля леўра, і ён на мяне не звяртаў увагі. Ці што там ёсць маскі розных пачвартаў, напрыклад маскі бакаблінаў ці моблінаў, і там некаторыя мобы цябе будуць прыймаць за свайго, і тады не будуць цябе атакаваць. Ёсць такая механіка, ці што? Працягваючы тэму з леўрам, я вырашыў праверыць уже ў слёзах каралевства, ці сапраўду не такое мяне, калі я без зброі, і гэта была адна з смерцей, таму вось у слёзах каралевства гэта мне не спрацавала, карацей кажучы. Ці гэта быў не ты леўр? Да, не той, неправільны леўр просто трапіўся. Ну, дарэчы, я б не здзівіўся, калі б леўры не атакавалі цябе без зброі, таму што яны выглядаюць як такія нейкія крыху нават Ну, такія, так, сур'ёзныя, вось менавіта сур'ёзныя, нават не злыя, а сур'ёзныя. Яны ходзяць і трымаюць сваё поле. Не чапайце маіх кароў. Яны заўсёды вось леўр гэта праблема, напрыклад, у Breath of the Wild была, таму што там любой леўр цалкам мацнее, чым Ганан.
Таму што Ганан Галоўны босс. гэта расчараванне. Ты прыходзіш яго просто адной рукой затыкиваешь, просто вось нічога не там, напрыклад, даже калі ты не забіваў гэтых пачвар і цябе калі ты не забіваеш пачвар у Breath of the Wild, ты прыходзіш да Ганана і гэтыя пачвары з'яўляюцца, у цябе гульня ператвараецца ў босс-раш. Так, справа ў тым, што Зельда не пра босса ўвогуле. Ну, типу, там же была праблема з батвой, што ты забіваеш босса і далей гульня заканчваецца, і яны зрабілі так, што ты можаш перезагрузіцца, то бок яна не працягваецца, табе трэба загрузіцца, і Ганан ўсё яшчэ не будзе забіта, але ты далей можаш прайсці вывучаць свет. І вось у гульне, у якой самае галоўнае гэта свет адкрыты, як это каштоўнасць гэтага босса яна знікае, табе не патрэбны босс. Просто сюжэтная частка такая было б незразумела, калі б ты забіў Ганана, ты выратаваў Зельду і далей бы ты бы просто шпацараваў па свеце, а што было б з Зельдай, што б яна рабіла, там бы ты павінен, яны бы просто павінны былі б зразумела. Я просто таго, што босс гэта не галоўны ў гэтай гульне, і таму гэта нармалёва, што Ганан просто намінальны, каб паказаць тебе. Прабачце, можа я крыварукі, але вось у слёзах каралевства Ганан нармальны такі быў. Я там нормально. Я яшчэ не дайшоў. Яны увогуле, калі мы паглядзім на босаў і на шрайны, напрыклад, вось заўсёды вы не гулялі ў іншыя Зельды, вы не ведаеце, але заўсёды ў Зельдах былі вельмі вялікія шрайны. То бок ты прыходзіў туды і ў шрайне праводзіў 3 ці 4 ці 5 гадзін разгадывая гэтыя загадкі, і ты заўсёды ламаў галаву, ты заўсёды там было шмат мобаў, якія цябе забівалі, цябе трэба было вельмі шмат траю. Гэта я так разумею, як быў квест у DLC-шцы на паляпшэнне меча у Breath of the Wild. Так. Ён там квест на майстра меча. Так, мало так ты ці не праходзіў? Праходзіў. Пачакай яшчэ раз. Там карацей у DLC-шцы у Breath of the Wild ёсць квест, каб палепшыць яго паказчыкі. Табе трэба за пар прайсці тыпу там 15-16 шрайнаў. І калі ты на адным з іх прайграеш, то ты пачынаеш усё зноўку. Я гэтым вар'яцтвам не займаўся, я просто згарэў. Гэта вельмі цікава. Гэта дрочыва. Прабачце, але гэта дрочыва. Ну так. Але цікавая, так. Ну, слухайце, калі так казаць, Зельда ніколі не была лёгкай гульнёй у геймплейным плане. Вось ніколі. Заўсёды гэта гульня была пра тое, што трэба ламаць галаву, цябе трэба 10 траяў, вось гэта было пра гэта. А калі выйшла Breath of the Wild, то ўсе тыя, хто гулялі ў ранейшыя Зельды, яны такія: вы крыху сапсавалі гульню, таму што вы её зрабілі лягчэй. Ну, не ведаю, для чалавека, які ў першы раз пачаў гуляць, самае то. То бок, магчыма, іх была калі мэта новых гульцоў прывабіць, то яны выканалі гэтую задачу проста выдатна. Не з'явілася у вас жаданне прайсці якую-нибудь іншую ранейшую Зельду, там Skyward Sword, напрыклад, яна выходзіла, і ремастер выходзіў на Switch. Нават не ведаю. Хіба што, калі б я ведаў, што там нейкая вось гульня мае вялікі цікавы кавалак сюжэту, каб зразумець гэты свет. Мне тое ж самае. Калі сюжэт вельмі выдатны быў бы недзе, я б прайшоў. А так я асалоду атрымліваю ад гэтага сусвету, мне сюжэт гэты на другім плане стаіць. Ну вось тая Зельда, дзе Лінк ператвараўся ў воўка, не памятаю, як ВКЛ? По Великому княству Литовскому зрабілі? Ну там была тэма, што Лінк быў обаратнем і ў ваўкалака ператвараўся. Ну не ў ваўкалак, а просто ў воўка. І там вось, дарэчы, быў цікавы сюжэт, і яна выходзіла на GameCube, а потым яе ремастер выходзіў на Wii U. Вось. І там яшчэ была, дарэчы, такая тэма прыкольная, што, мабыць, вы заўважылі, а ці не заўважылі, Лінк, ён леўша. Ён заўсёды трымае меч у левай руцэ. Ух ты, ты не заўважыў. І гэта адзіная Зельда, дзе Лінк праварукі. Таму што яны яе адзеркалілі, у іх там былі нейкія рэчы, якія іх абмяжоўвалі, і вось тады прыйшлося ўпершыню зрабіць Лінка не леўшай. Слухай, а можа не леўша, можа правша, таму што шчытом перарабіць цяжка, трэба падгадаць. Не, Лінк, гэта частка канону, Лінк леўша. Ну вот. Файна. Ну, пачакай, у Tears of the Kingdom ён меч у правай руцэ трымае. Не, ён пэрі робіць заўжды правай рукой. У левай. Правай рукой пэрі робіць шчытом, ось я памятаю. Так? Окей. Правай рукой ён робіць пэры, а ў левай руцэ трымае меч. Цікава, Усіслаў Чарадзей таксама быў леўша? З каго пісалі канон? Плагіятары! Натхняліся яны нашай радзімай. Вось, так, зараз я яшчэ раз заглянуў нататкі. З уражанняў, пакуль ты заглядваеш, я яшчэ хочу адзначыць, што у Tears of the Kingdom зрабілі 3 міры,
так это паветраны мір, гэта звычайны наш Хайрул, гэта Это у вас падземны у нас мір. как раз у нотатках і есть. Ну так, Мгм. прычым падземны мір ён па памерах такі же, як і Хайрул, паветраны ён крыху менш. І што цікава, я калі дазнаўся, што яны ёсць, я думаў, што яны будуць цалкам асобныя. Ну, я маю на ўвазе, што з аднаго ў другі патрапіць без там перезагрузкі, ось, без гэтых загрузак інтэрфейсаў нельга, таму што гэта 3 розных міры. Але ўсё ж такі ёсць шляхі, праз которые ты можаш просто трапіць там з падземелляў на Хайрул, і з Хайрула можаш падняцца ўвысь без усяго дадатковага. Я маю на ўвазе, напрыклад, там увысь ты можаш па вадападах падняцца з якога-то моманту. І мне гэта крыху вынесла мозг, таму што я як праграміст разумею, што яны просто сумясцілі гэтыя 3 міры. І нават настолькі сумясцілі, што гэта, напэўна, недзе там пад капотам адзін мір, але просто ў 3 разы большы. І ты за кошт гэтага экспірыенсу, што ты можаш перамяшчацца без вось гэтых доўгіх пауз і загрузак, у цябе ў галаве складаецца ўражанне, што гэта насамрэч адзін цэласны мір, ён просто настолькі вялікі. Вось я вельмі прыхірэў з гэтага моманту, калі я ўпершыню запрыгнуў у калодзец рандомны, і мяне просто у лёхе пагрузіла без усякіх, ну, там не было ніякіх прадзагрузак, нешта іншага. Я просто туды патрапіў, такі вау. Ці калі валун з неба сваліўся, ты на яго запрыгнуў, адматаў час і просто патрапіў на які-небудзь востраў. Мне падаецца, што можа быць нават ёсць нейкія касцюмы, які дазволіць з лёхаў падняцца па гэтых Паветраны шар называецца гэты касцюм. Дарэчы, паветраны шар. Але Ну, паветраны вось- шар не разбурыцца, не хопіць яму, напэўна, моцна. Ён же разбуряецца. М, Ён падымаецца на пэўную вышыню, а потым пачынаю Так, цябе так. моргаць сам шар і знікае ў нейкі момант. Ну я у столь лёха ўпіраўся на ім, калі я спрабаваў, а прям вышэй не спрабаваў, таму чорт яго ведае. Але акрамя паветранага шару у нас яшчэ шмат чаго ёсць. Ну Можна так, спрабаваць. ты же можаш просто сабе некалькі ракет прыкрапіць і просто ракетамі далецець. Просто некалькі запарк на некалькі шчытоў іх прыкрепіць, просто шчыты мяняць, заўсёды актываваць і ўзлетаць вышэй. І вось гэта вот дзіцячая нейкая радасць ад таго, што ты разумееш, што яны не схалтурылі, яны зрабілі гэта цэласным сусветам, і ты гэта адчуваеш. Так, Ніхто б не зрабіў, яно не трэба, яно ніяк не ўплывае там на нейкія механікі, ўсё астатняе. Просто ніхто ж не прасіў вас гэта рабіць. Так, так. Не, пачакайце, Але- хіба ў трэцім ведьмары не было такога, што ты скачаш на плотцы і вось скачаш, не? Не, там была такая тэма, што ў якісьці момант у цябе магла быць невялічкая, там на 3 секунды прадзагрузка. А ведаеш, у мяне, дарэчы, у слёзах каралевства было пару момантаў, калі была прадзагрузка. Там вось на секунду две Яны ёсць, але буквально пару момантаў. І яны раскіданы неяк вельмі нечакана. Вось, напрыклад, я там учора адчыніў для сябе хату, якой можна адпачываць бескаштоўна. Калісьці там адчыняецца такая хата, можна бескаштоўна адпачываць, не буду казаць калі, але ўсё ж такі, калі я першы раз адпачуваў у гэтай хаце, у мяне была пауза на секунд 30. І я ўжо звыкся, ну, то бок там перезагрузка, як лінк заплюшчыў вочы, там спіс, нейкія гукі, і гэта секунд 20-30. Я думаў, што зараз сюжэт зменіцца цалкам, але не, ён просто прачнуўся, такі сардэчкі аддавіў. То бок мне падаецца, што яны раскідалі гэтыя загрузкі ў нечаканае месцы, каб мы не разумелі, што вось зараз нешта зменіцца вельмі моцна па сюжэце, па міры, па яшчэ чым-небудзь. Ну яны просто не пайшлі по гэтаму стандартнаму шляху, дзе, напрыклад, вось як на плойке там з кратасам гэта было зроблена у Gods of War, там, напрыклад, дзе ён ідзе праз якую-небудзь там вузкую рэч, праходзіць паміж сценах і так далее, у цябе ёсць там вось заскрыптованы момант, дзе ён выглядае як суцэльны сусвет, але ты разумееш, што там нейкая загрузка ёсць. Ці там, напрыклад, у іншых гульнях там, напрыклад, ты дзверы адчыняеш, анімацыя адчынення дзвяры, і за гэты момант ідзе загрузка. Такога няма, таму што сусвет цалкам адчуваецца суцэльным. І вось гэта вельмі дзіўна, таму што калі ты ў першы раз трапляеш у лёхі і вось пачынаеш вывучаць падземны сусвет, для цябе гэта вельмі дзіўна, што ты, я не ведаю, как для вас, для мяне просто было вельмі дзіўна, што я ў любы момант магу патрапіць у Хайрул як-небудзь, знайсці і вылезці у той же кропкі карты, мапы, і застацца там. То бок я магу просто прайсці Хайрул, пад Хайрулам прайсці просто з аднаго канца да іншага канца.
Ну так. Ну слухай, ты казаў там анімацыя адкрыцця дверей. Давай подумай, калі ты падаеш у лёхі, там ёсць пэўны прамежак часу, секунд Ёсць, 10. малі- Калі ты падаеш у Ёсць. адным тым жа месцы, то бок ну вось, і калі ты павазіш праз столю, таксама вось эта анімацыя, она таксама займае пэўны час. То бок ты проста не звяртаеш увагі. Ну анімацыя пераходу ёсць. Але слухай, калі ты падаеш з нябёс на землю, таксама Можна ёсць тыпу нейкая падобная анімацыя. Ты доўга ляціш і там часам прысутнічае анімацыя. Але ў тым месцы, дзе ёсць нябёсны вадапад, ты падымаешся па вадападзе. Слухай, ну там таксама напэўна ёсць, ты просто вельмі доўга падымаешься, але яна там так зроблена, што ты нават не бачыш. Яны просто добра схавалі гэта. І гэта Добра. выдатна, гэта вельмі выдатна. Што да лёхаў, гэта для мяне настолькі дэпрэсіўны эксперыенс быў. Ну Я ж стэлса прабрасці дрочар, і я гэтыя лёхі адчыняў цалкам, пакуль все не адчыніў. І ў мяне не было касцюму, я толькі ў малатка пабачыў на стріме, што ёсць касцюм, які крыху падсвечвае. У меня была толькі шапка, і я насіўся з гэтымі кветачкамі, са стрелами і шапкай па цемнаце, цалкам цёмна, я не разумею, што адбываецца, там моп нейкі па мне долбануў, я яго не ўбачыў. Для мяне гэта было як нейкі Dark Souls. Просто настолькі дэпрэсіўна. Я адчыняў гэтыя лёхі толькі праз тое, што я не хацеў, каб у мяне ў гульні былі месцы, у якіх не страшна. Потому што там цёмна. Ці што гэта адчыніць лёхі. Не, гэта праз цемру. Я вельмі не люблю гульні, у якіх ёсць цемра і такія моманты, дзе на цябе скочуць, і мне гэта вельмі не падабалася, што ў мяне ёсць лёхі цёмныя, і я не ведаю, што там чакаць. І таму у меня першая мэта была адчыніць цалкам усе лёхі. Ну гэта напэўна ЭКР таксама крыху, я не ведаю. Але гэта такі эксперыенс быў, я просто па цемнаце насіўся, я лазіў па гэтых горах, не бачучы, што там адбываецца. Для мяне гэта натуральна было як нейкі іншая гульня нібыта. Нібыта так, Alien Experience, вось такі, ведаеш. Ну, дарэчы, дзіўна, таму што вось як я памятаю лёхі, ты звычайна у нейкай кропцы, амаль у любой, ты бачыш найбліжэйшая вось эта вось кветка, якая дае святло. Всё так, але дайсці з дапамогай маленькіх кветачак. Іх заўжды хапала, ці не? Ты ж раскідаеш кветкі, яны падсвечваюць, ты проста ідзеш па светлай дарожцы. Так, але кветак не хапае. Не хапае. І не заўсёды іх хапае. У мяне там было з сабой 60-70 кветак, і мне хапала там адчыніць, не ведаю, ну там 5-10 лёхаў. То бок моя гульня ў лёхах заключалася ў тым, што я просто ставіў маркер. Калі залетаў у лёхі, я з вышыні ставіў маркеры на тыя карані, якія ў мяне ёсць у дасягальнасці, і потым марнаваў паўгадзіны на тое, каб ці з кветкамі, калі яны ў меня ёсць, і калі яны скончваюцца без кветак, просто ў цемры зразумець, як да іх дабрацца. Таму што шлёхі яны там такія, вось такія ўсе вывернутыя, часам гэта вельмі складана было да іх дайсці. Там яшчэ і мобаў да халера. А яшчэ калі пад гору ты паўзеш, і ты не ведаеш, якое на велічыні, і ты 10 раз пад яе паўзеш у розных накірунках, спадзяючыся на тое, што недзе будзе ступенька, і ты зможаш адпачыць. Так мы і даведаліся, што ў лёхі ОКР. Але я адчыніў усе. Ну там 2 парталы засталіся. Але хутка. Ну тут такі момант вось про то, што вось зараз ты расказваеш, я вось такі выказваю мікраванне, але то, што я казаў пра кветачкі, пра падсветку, гэта даведаўся ўжо ў канцы гульні, калі прайшоў сюжэтку. То бок я тады даведаўся, што ведаеш вось эта вёска, дзе жывуць гэтыя, як жа іх, міфа, ну жыхары мора, так сказаць. Ага, окей. Там водзяцца крабікі. Зорра. Ты спускаешься, збіраеш гэтых крабікаў, з іх гатуецца ежа, якая дае стаміну, і ты можаш залезці куды хочаш. Ну я даведаўся пра гэта ў канцы. А так я падаў, крычаў, плакаў, усё такое. Так што, ну, это просто у тэму таго, што вось гульня не тое, каб зараз прайсці. Ты можаш пагружацца, знаходзіць цікавыя механікі, будзе цікавей. Ты ж самы лёгкі, калі ты паставіў маркер на некую кветку, глайдер, сеў, даляцеў. І як бы это хутка будзе, чаму не? Ты, дарэчы, карыстаўся глайдерам? Глайдер ты маеш на ўвазе сокал, на якім стаяць прапеллеры. Не, стырно і 2 вентылятары. Ты просто стырно і 2 вентылятары? І ён лётае. Чакай, а стырно да чаго чапляецца? Каб кіраваць ім. Не, да чаго яно чапляецца? Ты ставіш стырно по центру, ось оно так стоит. Ну, там летает и 2 вентилятора. А есть еще там... А, и ты стоишь на самим стырне? Так. Серьезно? Так можно было? Я не доглядел до гэтых стримов. Так, это гляди, у меня еще вариант такие для нуба, а там некоторые загоняются, когда правильно подобрать симметрию, можно поставить вентиляторы спереду и сзаду, не по боках. И тогда это еще больше стабильная штука отрымется, но и тяжко собрать, там треба позагоняться годинку. Слухай, треба паспрабаваць, дзякуй. Ну, як дзякуй, я сам падгледзеў іншых людзей, так што... Я, дарэчы, у тебе падгледзеў, што на шчыт можна ракеты прычапляць, я не ведаў, я такі, вау, сабе. Найлепшая рэч. Мне не хапала гэтай абілкі з папернай часткі, калі ты можаш летаць уверх. Вось, я думаю, як жа гэта... А ракеты замяняюць, і вось гэта не кампенсавала, таму што вось абілкі-то з першай часткі некаторыя не то што дадалі, яны замянілі, і мне некаторыя не хапала. Змянілі.
І вось ракета добра кампенсавала вось эту мабільнасць, так што так. Мне здаецца, што мы зараз гэта абагулілі свой вопыт і мы пойдзем і зараз кожны будзе гуляць па-іншаму. Ну як кожны будзе гуляць, у мяне тысяча няма, трэба знайсці добрага чалавека забраць назад ці купіць свой, хаця ўжо. А дарэчы, на эмулятарах не запускаецца? Я чуў, што запускаецца нармалёва. Так гэта ж піратства, не? Эмулятары ці я памыляюсь. Не, ну калі ты набыў картридж, то чаму нельга набыць пірацкую копію? Слухай, і увогуле я не бачу ніякага сэнсу. Там, напрыклад, калі ты не хочаш марнаваць зашмат грошай, я просто не бачу сэнсу ў эмулятарах, ты можаш набыць сабе Switch Lite, калі тебе падабаецца. Мне, напрыклад, вельмі падабаецца гуляць у партатыве. У Switch Lite вельмі, ну, там, якасны экран, ён крыху менш. А Switch Lite падключаецца да док-станцыі? Не, у гэтым-то і там. Тады гэта не той экспірыенс. Гэта просто, гэта не для цябе, таму што цябе не падабаецца гуляць у партатыве. Але там Switch Lite, там, напрыклад, зараз у Літве яго можна набыць там за 100, 130, 140 еўра, і гэта не такая вялікая сума. Вядома, што гэта сума, якая там кожны можа яе заўважыць, але гэта не такая вялікая сума, як пайсці, напрыклад, набыць адразу ж сабе Switch OLED. І ты можаш просто сабе ўвайсці ў гэты мір вось праз такой спосаб. Я тут буду казаць, што так не рабіце, таму што ў Zelda інтэрфейс ўсё ж такі вельмі дробязны, і глядзець на Switch Lite, мне падаецца, у мяне шмат гульні, я шмат часу ў гульне не марную, а правожу над тым, каб назіраць у візар, што адбываецца вакол. У меня монитор, і я на моніторе гляжу, узлетаю, з вышыні гляжу, і мне падаецца на свечі, я спрабаваў на свечі гэта складана рабіць, асабліва калі табе 31. Вялікі монітор, то за тебе ж не здавалось там 30 цэлей ці колькі? Ну, ён дакладна больш, чым на свечі, і на ім больш все бачна. На свечі, што ты не заўважыш на свечі, ты абавязкова заўважыш на моніторы. Неяк праз гэта мне больш падабаецца монітор, вельмі. Шмат больш. Ну, у тебя такі класічны кансольны геймінг атрымаўся. Ну так. Мне нават і джойстик ужо ёсць. Я набыў спачатку дешманскі джойстик, нейкі ноунейм. У меня такі шлях. Дарэчы, спачатку я гуляў на джойконах, якія ўстаўляюцца ў стандартны трымач, і было нармалёва. Потым я вырашыў жонкай пагуляць у нейкую гульню, і мы набылі гэты дешманскі за $30 джойстик. І ён у мяне адхадзіў усю Зельду, бо Breath of the Wild 100 гадзін, а потым у яго зламаўся стік. Ён пачаў хадзіць назад. І я вырашыў, што ўжо доўга са свечом буду гуляцца, трэба набыць нешта нармалёвае, набыў іх афіцыйны джойстик, які каштуе, бляха, як крыло самалёта ў параўнанні са свечом. Ну, як пол свеча, так, шчыра кажучы. $130 ці колькі, як не памыляюсь. Я за 80 набываў у Польшы. 80 евро. Але, пакуль што ён уже 80 гадзін адпрацаваў, і падаецца, што няма поводаў хвалявацца, што ён зламаецца. І прам эксперыенс лепшы, чым гэта ўстаўныя? І ён, так, па-першае, яго форма другая, па-другое, арыгінальны гэты джойстик, ён цяжкі, ён важкі. Ён значна важэйшы, чым тое, што на свече было, ён значна важэйшы, чым той ноунейм. І гэта надае табе больш, я не ведаю, больш нейкага эксперыенсу такога пазітыўнага. І да таго, што у яго таксама ёсць вібраодгук, што вельмі цікава. Ну, карацей, для вялікай рукі гэта вельмі добра. Пасля яго я не магу гуляць на джойконах, якія ўстаўлены. Вельмі незручна. Ну так, і ўвогуле гуляць на джойконах гэта такое сабе там. Але першы час я гадзін 30 на іх прогуляў, было выдатна. Так, табе не зразумела, што просто можа быць па-іншаму. І калі ты па-іншаму паспрабуеш, для тут тебе другія вуглы, другі наклон, другі спосаб утрымання гэтага джойстику, ты да яго звыкаешся. Кнопкі большыя, што таксама дапамагае. Вы хочаце сказаць, што мой джойкон экспіріенс это фігня, і як бы... Ёсць лепшы, скажем так. Цікава. Я просто думаю, што вось гэтыя гіраскопы, гэта просто найлепшае, што можа быць у джойстику, но это просто першы раз. Так там таксама ж гіраскопы ёсць. У афіцыйным ёсць, вось у гэтым, які дарагія крыло самалёта ёсць, у тым, што я набываў танным, у не было гіраскопа. У некаторых кітайскіх ёсць. Але гэта не перашкаджала мне, насамрэч. Не ведаю, без гіраскопу з лука страляць, мезацца немагчыма. То бок, прабачце, гіраскоп ёсць паўсюль. Я пераблытаў гіраскоп з вібраматорчыкам. Вібраматорчыкаў не было ў дзешовым. Гіраскоп, ой, у нас конечно, быў, так. Прабачце, гэта мне траблы сувязі, таму што зайца ты знік, ці я знікаю, што тут адбываецца? Не, все добра. Ага. Ну гэта бывае StreamYard глючыць крыху. Ну там на ісходнікі там гэтага не бачна.
наколькі я памятаю. Так, ну все, я все сказал. Прабачце. Ну давайте Я за размову синими пальцами трымацца не буду. мне застаецца одно пытанне такое. Чаму Зельда адна з галоўных прэтэндэнтаў на гульню года? Вось ваша меркаванне. А хто канкурент? Хто канкурент? Ну А што так, ёсць яшчэ гульні? Так, Лёша, які гуляе только на Nintendo Switch і увогуле не гуляе. Ну глядзіце, А хаця ведаеш што, пачакай, Hi-Fi Rush, я ведаю, файны. Hi-Fi Rush выходзіў таксама добра. Hi-Fi Russia? Нешта дрэннае. Это, ну, як DMC, толькі з цікавым аніме-стылем і пад музычку. Гомзік стріміў, дарэчы, файная штука. Ну, просто ведаеш, я чаму спытаю, таму што вось, мне здаецца, у гэтым годзе і нічага лепшага і не выходзіла, то калі б там нейкі Bioshock быў, ці новая GTA-шка, ці Redemption, вось нешта такое, то можа быць, а так просто, ну, я не бачу канкурента такога ж узроўню. Яшчэ Baldur's Gate 3 будзе выходзіць. А вось гэта, дарэчы, заявачка, там ёсць медведь. Каб падтрымаць сваю свядомасць таго, што мне трэба спаліць, так? Я нагадаю, што была яшчэ гульня нейкая вельмі рэзанансная, якую расейцы зрабілі. Atomic Heart. Я нават сюжэт не ведаю. Гульня, якую нельга называць, так разумею, так? Не ў гэтым плане, просто гэта, па-першае, гэта не такой моцны тайтл быў, які нарабіў не столькі хайпа, не так моцна прадаўся, і... Я да чаго, я не падтрымліваю іх і ўвогуле не гуляў, але просто столькі хайпу было, што мне падавалася, што там нешта так не, давай, незвычайнае. Наконт хайпу. Хайпу было шмат вакол Hogwarts Legacy, ну не думаю, што стане гульню году хіба што праз продажы. А так, сама па сабе гульня, ну там, ну што ў той гульні ёсць? Ну, там ёсць геймплей і ёсць фан-сервіс, і ўсё. Diablo 4? Там можа быць. Я просто сам не гуляў, но шмат добрых водаў каўчу, кажу, нават лепей за другую. Вадзіма не хапае, вось Вадзім зараз у яе гуляе, трэба было б яго меркаванне спытаць. А ён тебе не казаў? Агонь, не агонь? Не, мы размаўлялі на першым кікаўскім пра гэта, ён там нагуляў на той момант каля 40 гадзін, і ён казаў, што просто вогнішча. Я просто там чытаў навіны, здаецца, можа, у вас, у каго там парэзалі не той Diablo і зрабілі горш. І там прям фанаты вельмі незадавольныя былі. Зараз патч выйшаў, і вось праз гэты патч зараз усе незадаволеныя. Мне здаецца, што яны там будуць зараз некаторыя механікі адкатваць назад, але я не ўпэўнены, таму што я не гуляю Diablo, і мне там увогуле зараз не цікава, таму што мне ёсць Tears of the Kingdom, і ну, я не ведаю, што вось ну, не задзяўбаўся я пакуль, каб пайсці гуляць у іншую гульню, таму што не з'явілася ў мяне пакуль нейкага жадання. Гэта ты стрымер, і ў цябе ёсць аўдыторыя, якая патрабуе цябе больш гуляць у розныя гульні, і ты там зараз праходзіш тайтл, я не памятаю, дарэчы, як называецца. Легенда з Інвальда, цудоўная гульня ад беларускіх распрацоўшчыкаў, там на тут беларуская мова. І цудоўны беларускі тэкст, я вось чытаю, разумею, што пісаў чалавек, які беларускую ведае лепей за мяне. Ёсць гульні, якія распрацоўваюць беларусы на беларускай мове. Ну, я на старенькая, 8 гадоў на 15 годзе выйшла. Толькі недавно даведаўся. Офігеть. Ну, это офігенно так. Вось. А так, ну, просто вось уход у бок, просто сумны момант. Колькі вы ведаеце гульняў з беларускім нармальным інтэрфейсам? Я вось адну праходжу цяпер на старыме. А так і нават не скажу. Была... Хомзік прапанаваў пагуляць, танчыкі. Там трэба там трэба заводы будаваць. Ну і так і ў танчыках яшчэ было. Заводу факторію, здаецца? Факторію. А яшчэ Рудзі недаўно рабіў агляд, там была гульня, там дзе роботу яго замест глыва акварыум з рыбкай. Таксама ёсць беларуская лакалізацыя. Не, ну там калі падумаць можна набраць, ну мне здаецца, тут пальца адной рукі хопіць на такія гульні пакуль што. Ну карацей, Зельда патрабуе беларускай лакалізацыі. Патрабуе беларускай лакалізацыі, патрабуе гульню года. Вось калі беларуская лакалізацыя там з'явіцца, тады я ўпэўнены, што яна... Это 101 100. Там уже і Рудзі не отвертится, так 101 100. Не, просто гульня года такой сходу я не могу назваць канкурентам. Што Зельда нормально ўсё. Просто в чым фішка Зельды? Вакол яе ніколі не было такога кепскага флёру. Вот ведаеце, там Ведьмар выходзіў, былі багі з плоткай, Кіберпанк там нешта падпраўлялі, Diablo зараз нешта накацілі, а вось Зельду зрабілі нормально, адразу. Нормально вельмі зрабілі. Роўна, так, вельмі роўна, так, гладка. І просто людзям няма на што пакрыецца. Адразу добры прадукт, і як бы ён ідзе ўпэўнена. Не, ну чакай, там быў зліў за некалькі тыдняў да таго, як яна выйшла, быў зліў. І гэта нейкі такі негатыўны налёт, але ўсё ж такі ну, ён не хутка забыўся. Але гульня добрая пры гэта. Гульня добрая, так. Як шмат вы такіх гульняў, які... Прабач, што перабіў. Дакончу фразу, потым я закіну.
Не, я просто Всё-таки простое хотел сказаць, што яе злілі, але яна была настолькі добрая, што ўсе яе злілі, і вось 2 тыдні да яе афіцыйнага выйсця усе казалі пра тое, што гэта просто раз'ёб, прабачце. Што вось гэта настолькі клёва, што вось чакайце, зараз выйдзе, вы зразумееце. Мы ўжо пагулялі, вось вы хутка зразумееце. Можа, спецыяльна злілі такая, типа, рэкляма. Я просто што хацеў сказаць, ці шмат вы ведаеце гульняў, якія вось адразу выходзяць, і з імі адразу ўсё добра. Это наша праблема гульнявой індустрыі, таму што а Зельда такая. Ну так, это вось такое закінутая эмоцыя з гулень дзяцінства, калі ў цябе быў картридж і не было патчаў, і цябе адразу вось давалі фінальную версію гульні. Там, напрыклад, яны маглі зрабіць нейкую версію, дзе яны там дапечаталі гэтых картриджей і крыху нешта паправілі, але 100% гэта ў рукі табе не трапляла. І вось Зельда, вось гэта вось такое адчуванне, таму што ты адразу атрымліваеш фінальны прадукт, і з гэтага фінальнага прадукта ты атрымліваеш 100% эмоцый. Ну, з другога боку, я каб крыху прызямліць, скажу, што ўсё ж такі гэта дапрацаваная версія Breath of the Wild, самастойная, ўсё так, але ўсё ж такі кепска. Я пра тое, што калі б яны зрабілі гэтую дапрацаваную версію дрэнную спачатку, там былі б якія-небудзь багі крытычныя, то ім бы прыляцела у 10 разоў больш, чым звычайным гульням, якія выходзяць цалкам у навінку, якія цалкам новыя. Таму іх не было выйсці, ім трэба было выйсці без багаў. І яны гэта зрабілі. Так, і хачу нагадаць, што яе адкладалі, каб дапрацоўваць. То бок яна ж была адкладзена адзін раз на паўгады праз тое, што яе проста не дапрацавалі на той момант. Таму там таксама мне здаецца, я вось не ведаю, колькі яны овертаймілі над Зельдай. Я просто бачу, як яна аптымізавана, і я просто да, мне здаецца, што яны 6 гадоў сядзелі овертаймілі. Гэта просто дупа. Бедны праграміст. А прыкіньце, яны А вось я просто подумаў, а гэта фішка менавіта Nintendo і Зельды, вось, напрыклад, Devil May Cry, Final Fantasy, ну як, з багамі выходзілі? Можа, гэта просто японцы малайчынкі? Вось, дарэчы, пра Final Fantasy я вось вельмі добра памятаю, што выходзіла Final Fantasy Lightning Returns, і на яе не выходзіла ніводнага патча. Таму што адразу было нармальная, так? Так, яна выйшла ў першы дзень. Ну, гульня гаўно была, калі чэсна кажучы, але яна выйшла ў першы дзень, і больш ні аднаго патча не было. Усё добра працавала. А можа, просто на гаўно патч не трэба? Ну, на што ты патчы марнаваць? На іншую гульню паставіш. Слухайце, а уявіце сабе, што 6 гадоў таму, калі яны рэлізілі Breath of the Wild, там за некалькі месяцаў да рэліза яны знайшлі нейкі баг, які не маглі ніяк выправіць, а выходзіць трэба было, яны такія, так, адрубаем 2/3 сусвету, і выпускаем як ёсць, і будзем фіксіць, і 6 гадоў фіксілі просто. Ведаеш, калі гэта японцы, я нават не здзіўлюся, там або харакірі, або хачапурі, або нешта вось выпускаем такую парэзаную гульню. Што, блін, ну і ці што, памятаць, як японцы ці што просяць прабачэння за што-небудзь, мне здаецца, што там цалкам уся б Nintendo выйшла і на каленях бы стаяла, калі б Зельда атрымалася кепскай з тых лічных глядзення. Вось, ну, хлопцы, вялікі дзякуй, што знайшлі час паразмаўляць пра гэта ўсё, вялікі дзякуй, што прайшлі Зельду. Вось, я атрымаў асалоду ад гэтай размовы. Табе дзякуй, вам дзякуй за тое, што далучыліся, было ўсіх прыемна пабачыць. Все, хлопцы, дзякуй вялікі, таксама было вельмі прыемна. А як же так? Подписывайтеся на наши каналы, ставьте колокольчики гэтаму выпуску, шэрце яго з сябрамі. Я разумею, што гэта правільна казаць, но вось мой асабісты, вось я не люблю, калі я спажываю нейкі якасны контент, і калі такое канцы кажуць, такі типа, я таму сам так не раблю, но гэта неправільна. Ну, а калі нават з там 100 наших слухачоў адзін узгадае, што у нас ёсць каналы і што ён не падпісаны, падпішацца, ўжо будзе добра. Ну, давай, што ты зрабіў брудную працу за мяне. Дзякуй табе вялікі. Я вось маю белае паліто, я нічога такога не казаў, гэта ўсё, ці барада сказаў, падпісвайся. Я лепш нагадаю, што ў кожнага з нас ёсць свае патрыёны, і вы там можете нам занесці грошай, і калі вам падабаецца наш контент, мы не будзем супраць. Пачакай, у меня есть Patreon, а я не ведаў. Тебе няма Patreона? Не. Што ты тут робіш? Гэта чыстая ініцыятыва, мне просто падабаецца тое, што я раблю. Гэта сэнс жыцця, ты што, ствараць беларускае. У мяне таксама ёсць Patreon, але не ў мяне, а ў сервера vkl.world, які падтрымліваюць беларусы, на якім шмат беларусаў сядзіць, таму таксама туды прыходзьце. Мы там усе ёсць, мы там пішам. За гэтую рэкламу ты не будзеш граць у пекле. Здымай яго з кастра, ўсё нармальна было сказано. Мне падабаецца. Дзякуй.